Сёння мы святкуем юбілей выдатнага класіка беларускай літаратуры, майстра гістарычнага рамана, выключнага і шчырага паэта, рыцара беларушчыны, інтэлектуала, інтэлігента Владзіміра Караткевіча. Гэты вечар падрыхтаваны сумесна інстытутам навукі і мастацтва Канада і згуртаваннем беларусаў Канады. У нашую праграму уключаны открытый микрофон и запрашаем вас долучиться со своими любимыми вершами, текстами, песнями. Калі ласка, досылайте свои заявки про свой удел на чат на протягу вечера. У нас есть так само YouTube-трансляция. И мы починаем. Ой, Косю, мой Косю, чаму ж ты не весел, чаму ж ты мой Косю головушку звесил? Ти мне тяжел, ти твои попроги, ой, ты мне не тяжок, не твои попроги. Ты меня не поставишь, сыру землю бити, а сам молод пойдешь горелочку пити, а сам молод пойдешь горелочку пити. Ты меня не поставишь у снезе повозки, а сам молод пойдешь к шинкарцю подушки. Мільёны беларускіх чытачоў па ўсім свеце свядома лічаць Владзіміра Караткевіча любімым пісьменнікам. Яго раманы і аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха», «Каласы пад сярпом тваім», «Ладдзя роспачы», «Христос прызямліўся ў гародні» з задавальненнем чытаюць шматлікія аматары літаратуры. Вершы Караткевіча «Усіх не пералічыць», «Дзе мой край», «На Беларусі Бог жыве», «Быў, ёсць і буду» – выдатны прыклад сапраўднай сучаснай паэзіі. Рамантык. Чалавек самааддальны роднай Беларусі, Владзімір Караткевіч сваёй творчасцю паўплываў на стварэння вобраза сапраўднага беларуса. Людзі, чытаючы яго творы, пазнаюць у героях кніг Караткевіча менавіта саміх сябе. Ствараючы вобразы прыгожых, разумных, смелых людзей, Караткевіч паспрыяў таму, што лепшыя якасці яго герояў матэрыялізаваліся. І мы бачым сёння на вуліцах беларускіх гарадоў і мястэчак, у нашых асяродках вялікую колькасць цудоўных людзей, пра якіх пісаў і марыў Владзімір Караткевіч. Владзімір Караткевіч і сёння па-сапраўднаму яднае усіх быць разам. Таму і мы на сённяшняй вечарыны яшчэ раз успомнім шматгранныя старонкі талента Владзіміра Караткевіча. І яшчэ больш адчуем нашу еднасць,
любов до места, где мы народились. Отчуем хваляванне за лёс нашей батьковщины, усвядомим свою лучность, сгодной и прыгожей белорусской нации, якая у сегодняшние драматичные часы показывая неверогодное жадання быть добрым, свободным и счастливым народом. Верится, что наше помкнение до светлого и высокородного подтримал бы и Владимир Короткевич, який был, сегодня есть и будет с нами надалей. А сегодняшний литературный вечер мы начинаем с выдатного верша Владимира Короткевича «Был, есть и буду», читая Александра Ложбин. Был, есть, буду, тому, что завжди, як проклятый, живу бездонной тревогой, тому, что сердце мое распято за усе мільярды двухногих, за усіх, хто вздымає тяжкие разоры, хто гарачым пекле металу, за усіх, хто змагається з небом і морем, за живых і за тих, што сканалі, за усіх, хто крывёю піша ў нязгодзе з рабства подлай дарогай, хто за край свой родны, за усе народы паўстане нават на Бога, за усіх, хто курчыцца ў полымі вёсак, хто ратуе краіну ад краху, за усіх, хто бясстрашна глядзіць у нябёсы з барыкады, з пушчы і з плахі, хто са смерцю гаворыць з вока на вока, з яе усмешкаю ветлай, і ўсё ж узводзіць нястерпна далёкі храм наш магутны і светлы. А калі ён горда зазяе ў зеніце, непарушны узнясецца ў неба, вы з распятага сэрца кроплю вазьміце, апошнюю, болей не трэба. І няхай яна збоку, недзе на ганку, дагарае і дзяцей не страшыць. На граніце любові, на граніце світанку, на граніце велічы вашай. Дякую, Александр, за цудоўны верш. А зараз я хачу прадставіць шаноўнага госця. Гэта Адам Іосіфавіч Мальдзіс, беларускі літаразнавец, гісторык, пісьменнік, журналіст, доктор філалагічных навук, прафесар, аўтар знакамітай кнігі «Жыццё і ўзнясенне Владзіміра Караткевіча», у якой ён дакладна апісаў шматлікія сустрэчы са сваім сябрам. Адам Мальдзіс напісаў самую першую рэцэнзію на твор Караткевіча. Гэта быў раман «Нельга забыць», які надрукаваў часопіс «Маладосць» у 1962 годзе. Пасля гэтай рэцэнзіі, якая з'явілася ў штотыднёвіку «Літаратура і мастацтва», пісьменнікі вырашылі сустрэцца. Пры першай сустрэчы, якая доўжылася да 3 гадзін ночы, Караткевіч шмат цікавага расказваў пра свой раман і пра самаго сябе. Так пачалося гэта сяброўства, якое працягвалася ўсё жыццё. Дзякуючы спадару Міхасю Кеньку, мы звязаліся з сынам Адама Іосіфавіча Яраславам, які лагодна пагадзіўся дапамагчы запісаць да нашай сённяшняй сустрэчы відэа з прывітальным словам Адама Мальдзіса. Добры дзень, шаноўны слухачы і гледачы. Я хацеў бы прывітаць вас у сувязі
з 90 годин Володимира Короткевича, який був моїм сябром і який був класиком не тільки для білоруської літератури, але і для європейської, і для сусвітньої літератури. Був ушанований не тільки у Європі і Азії, але і у Америці. Ось я хотів би сказати, що ми разом, коли він, я був в університеті, вчився, а він жив на вулиці Чернышевского, я неодноразово бывал с ним, и мы ездили как по Минску, так и по пригороду Минска, так и по селах и вёсках, у тым ліку на мою родину, на Островечину. Вот это вельми важно, потому что потом склало и на его творчесть уплыл, и на нашу дружбу и на его популярность в свете. И он был один из самых популярных в свете белорусских письменников. Вот тут я хотел бы сказать, что наше сябровство вылилось у 7 артикулов, у белорусским друку 6, у минским и 1 артикул у московским друку, и эти артикулы зробили еще большую популярность Короткевичу и у былым Советском Союзе, и у Европе, и навод у Америки это было популярно. Вот. Сябровство наше, мне здається, войшло у сусветную литературную классику. Вот. А после 1968 года мы жили у одним дворы. Я спочатку жил. Нет, спочатку я до его нанес визит вот тут на улицу Веры Хорошей. И он про окно глянул и говорит: а этот дом еще только будовался. И он говорит: добро было бы, как ты отримал бы квартиру у этом помешкании близко от моего помешкания. И я, заправда, отримал у этом доме. Суд отбылся фактично. И вот, и он на моем новоселье тут был и часто приходил сюда, у эту квартиру. Квартира на первом поверхе. И он, случайно, подходил до окна от улицы, вось, и стукался у окно, как я отчинил бы двери. И я отчинял ему двери, и он приходил сюда, сидел вот в этом покое на кресло мягкое, и мы начинали оговорку про разные питания. Вось. А потом вышло так, что его не пускали долгий час за границу. Вот. Я пошел в наши органы, говорю: вы видите, что, шановные, вельми для Беларуси будет важно и пленно, коли он поездит по свету, Короткевич. Вот. А куда вы думаете, пытаются у меня... Ему найперше треба было поехать. Я говорю: у Краков. Чому? Тому, что у Кракове его творчесть ведают и его сустренусь как великого гостя. И он, саправды, приехал у Краков. Я его сустракал разом с профессором краковским, родом с Беларуси, с Десовым недели на перроне. Вось. И он переночевал, ночь провел на веже Мар'янского костела. Это было вельми тяжко, потому что никто, кроме работников этой вежи, не бывал и не... Вот. А тройче до меня приходил краковский милиционер и пытался: а этому человеку можно доверять, вашему сябру Короткевичу? Я говорю: конечно, можно. Это на всю Европу и на весь свет популярный письменник.
И Караткевич сапраўды ночевал на вежи Мар'янского костела. И у гэты день трубач не трубил, а яны пили чарку горелки белорусских, якую Караткевич привез с собой. Вот это сябровство протягивалось у Кракове, и он ходил по своих стежках, я по своих стежках, и мы часом разом ходили по стежкам. Вот. А я фактично каждую значную книгу Караткевича состракал рецензиями у белорусским друку, а одну книгу состарил навод у московским друку на русской мове, значит, у литературной газете, значит, 7 рецензий. Такой колькости рецензий Караткевич не отрывал. Вот, вот. И я хотел бы сказать, что тогда еще были написаны рецензии, вот это 7 слишком рецензий на книги Караткевича. Вот. Не соколи, не стало Володей, значит, я удельничал у его похования траурным, был на могилках, вот, и, вядома, мы вельми шкадовали про Караткевича Владимира, сябра моего, и классика не только белорусского, а и сусветного. Я написал книжку «Житё и узнесение Владимира Караткевича», первое выдание 1990 года, и другое было, потому что читачи потребовали у 2010 года другое выдание этой книги. Было мое. Вот. Таким чином, Караткевич, мы разумеем это, и не только белорусы разумеют, а и у свете широко разумеют, что он классик не только белорусский, а и европейский и сусветный классик. И таким он повинен увести у истории не только белорусской, а и сусветной литературы. И он фактично уже вошел. Вот книга Владимира Караткевича «Вока тайфуна». Редко кому он подписывал свои книжки, он лечил, что подписывать книжки никому не треба, потому что они могут кому-то дарить. И он написал великому сыну литовского народа Адомасу Пирмасу, ну, первому мне на это самое имены. И он же Адам Мальдис, подпольная менушка его, найлепшему моему сябру, как вельми великое сердце его николи не отбивалось от любови до нас усих. Владимир Караткевич, 17 листопада 1774 года. Был, есть, буду, тому что завжди, як проклятый, живу бездонной тревогой, тому что сердце мое распято за усе миллиарды двухногих. Дякую за увагу. Дякую спадару Мальдісу і так само дякую його сину Ярославу за цікаве відео. А тепер я слово передаю доктору Петру Мурзьонк, старшині Білоруського інституту науки і мистецтва Канади, активного удільника життя білоруської діаспори у Канаді. Ми сьогодні прослухаємо шмат цікавих промов і спомінів про от Караткевича, и навод докранемся непосредственно до твору письменника. Безумовно, творчесть Караткевича доследована у шерогу книг
монографій і дисертацій літературних критиків. У своєму короткому виступі я, як читач, громадянин і науковця, хочу закрануть крихту тільки ту частку творчості Короткевича, яка тичиться його коштовного укладу у фундамент білоруської нації. На протягу останніх приблизно 150 років шмат діячів білоруської культури і науки, політичних діячів, пацаглінці будували сучасну білоруську націю. На мой погляд, у галереї білоруських героїв другої полови ХХ століття Короткевич стоїть у одному раді з такими вибітними національними діячами, як Адамович, Быков, Геніюш, Ярмолович, Мулявін, Титович, які і своїми поводинами у житті, і своєю творчістю цементували білоруську націю. Велізарну значність творчої спадщини Короткевича для білоруської літератури і культури немагчимо спрічувати. Я дозволю собі виділити некілька найбільш важливих, на мою думку, моментів, які свідчать об тим, як письменник про свою творчість створив не тільки славу собі, ще при житті, але й славу для нашої родзімы, зробив виключний внесок у тое, каб білоруський народ повстав сапраўднай нацыяй. Важна, нягледзячы на сваё кароткае жыццё, ён напісаў вельмі шмат рознажанравых твораў, уключна з паэзіяй. У 1989 годзе выдавецтва «Мастацкая літаратура» выдала 8 томоў, а ў 2011 пачало выданне 25 томоў твораў Караткевіча. Безумоўна, што немагчыма было стварыць столькі без цярплівай працы, без пошукаў і даследаванняў, асабліва для твораў, звязаных з гісторыяй беларускага народа і асабліва з падзеямі, якія адбываліся ў сярэдзіне 19-го стагоддзя. Але ж не толькі аб'ёмам напісанага вызначаецца вялікасць пісьменніка. Мова і гісторыя – гэта асноўныя кампаненты, якія вызначаюць любую нацыю. Владимир Короткевич злучыў у сваіх творах і беларускую мову, і беларускую нацыю, што дало каласальны вынік. Ён навечна пакінуў для сваёй нацыі тую каштоўную глебу, на якой яна квітнее і будзе квітнець у будучым. У мяне на стале цяпер ляжыць унікальны падарунак ад майго сябра з Беларусі. Гэта даволі цяжкая па вазе кніга «Дзікае паляванне караля Астаха», выдадзеная Беларускім фондам культуры ў 2010 годзе на 4 мовах – беларускай, украінскай, рускай і англійскай. Кніга мае дзве прадмовы – Паўлы Латушкі, на той час міністр культуры Республікі Беларусь, і Анатоля Бутэвіча. Паводле абоіх, Караткевіч у Беларусі выканаў тую гістарычную місію, што Вальтер Скотт у Англіі, Генрык Сянкевіч у Польшчы, Майн Рыд у Злучаных Штатах Амерыкі. Цалкам пагаджаючыся з іх выказваннямі, тут зноў трэба сказаць, важна, творы беларускага пісьменніка Караткевіча з гонарам прадстаўляюць нашу нацыю і беларускую літаратуру у суквецці літаратур сусвету. Вельмі важна. Караткевіч абсалютную большасць сваіх твораў пісаў на роднай мове. Я да гэтага часу здзіўляюся, як Караткевіч, ведаючы некалькі моў і большай часткай жывучы ў рускамоўным і ў украінскамоўным асяроддзі, змог так глыбака пранікнуць і пазнаць багацце роднай мовы, скарыстаць яе і перадаць у сваіх творах нашчадкам старажытнага беларускага народа. Безумоўна, ён быў вялікім талентам. Першы варыянт аповесці «Дзікае паляванне караля Астаха» было напісана пісьменнікам, калі яму было толькі 20 год. Але ж якая яна цудоўная, мова Караткевіча, лёгкая, шчырая і захапляльная. Я б нават сказаў фантастычная. Любы чалавек, які ўмее, ці калі б нават хацеў паспрабаваць чытаць па-беларуску, узяўшы любую яго кнігу ў рукі, не зможа адарвацца ад пачатку да канца. З мною прачытанага
Я прогадаю только для прикладу его автобиографичную книгу про юнацкий час «Листи каштанов», романтичную поэму у прозе «Чазения», неверогодную философично-фантастичную оповесть «Ладдя роспачи», заглубляющую в истории знаковый для белорусов роман «Колосы под серпом твоим» и фантастично-детективную, захопляльную оповесть «Дикое полевание короля Астаха». Со своего читацкого досвіду творы Караткевича по своей легкости и захопляльности могу поравнать с творами Александра Дюма, які я читал у юнацтве, ти, до прикладу, с долгий час забороненным романом Михаила Булгакова «Мастер и Маргарита», який прочитал за одну ночь, ти, до «Винчи кот» Дана Брауна. Что еще важно? Пригадайте, Караткевич писал у 60-е, 80-е годы минулого стагодия, как створать у той час у моральной историчную основу белорусской нации треба было иметь мужность, как не потрапить под коло конъюнктуры. Чому так? Вот тогда был час будавництва коммунизма, объявленного Хрущевым, с початком будавництва в 61-м годе и закончением приблизно в 80-м годе. А на початку 80-х годов Брежневу было заявлено, что в СССР створены единая советская нация и новый тип человека – советский. Что стояло за этими процессами, коли поглядеть на Беларусь в той час? Тады, коли творил Караткевич, у БССР пановала русская мова, что вело до дальнейшей и непозбежной русификации белорусского народа. В 1959 годом, подчас святкования 40-годия БССР, Хрущев на промову Мазурова на белорусской мове отреагировал таким чином: «Ни черта не понятно. Чем быстрее все мы будем разговаривать по-русски, тем быстрее построим коммунизм». Неверогодно звуживалась белорусско-мовная эдукация, закрывались школы. Я после научания у белорусско-мовной вязковой школе среднюю эдукацию отримал в белорусско-мовной школе, один из четырех школ, которые были на той час у районном центре поставы. Доля белорусских мовных книг у 70-х годы склала 40%. За период с 50 по 85 год доля белорусскомовных публикаций снизилась с 85% до 9%. Недавно выпадково на YouTube натрапил на финал конкурса советской песни 78 года у Москве. Ведущие Жильцова и Масляков хвилин 10 называли артистов на сцене. Усе они были представниками многих и многих культур и наций. Видовочная была штучность и декоративность представлена на концерте таким чином развития этих наций. Политику русификации в Беларуси проводили уже такие лояльные слуги КПСС, как Мазуров, Машеров и иншие. Я докладно не ведаю, это пытание для критиков и биографов. Ці стаяў Караткевіч у той час перед выбором писать или не писать про будовлі коммунизма. Тому неверогодно важно сказать еще раз. Тематика твору Караткевича была головным чином связана с житем белорусского народа, с его историей, культурой и традициями. А как творить в этом русле, у той час саправды потребно было иметь не только талент, а и мужность. И еще один момент. Чим творчість Караткевича важна для нас сьогодні? Лукашенко на усім протягу свого керування будує рускомовну цивільну державу. Ідеологія такого будівництва обопирається на короткую історичну пам'ять, на події Великої Отечественной війни і на совєтську спадщину. Караткевич, скориставши історичний підхід для написання своїх творів, істотно поширив довготерміновую білоруську пам'ять і круг білорусів, які з оптимізмом глядять наперед і змагаються за демократичну, за справжню національну білоруську державу. Дозвольте скончити на цьому. Дякую за увагу. Дякую великий, Петра.
загрунтованный анализ творчести Владимира Караткевича. А наступный гость – это вельми цікавый гость, белорусский поэт, публицист, журналист Сергей Понизник, який теперь живе в Канаде. И он особисто ведал Владимира Караткевича и сябраваў з ім. Хочу сказать, что спадар Сергей был из основных натхняльников проведения этого вечера. Его идеи материализовались, и теперь мы передаем слово спадару Сергею, который распавел про знакомство с Владимиром Караткевичем. И мы вельми так само досылаем свои подяки дочке Сергея Понизники Вероники, якая допомогла у записи промовы до нашего вечера. Щиро вітаю щабрину вечерины, присвяченную 90-годню Владимира Караткевича. Успоміни об сустрече с класиком нашей литературы почну вершиваными радками. По-перше, прозвище Караткевич я прочитываю такое чаровное слово «карат». «Карат». Палетки Караткевича пригоден. Святкуется 90-годие. Узбогатилась его дяница. Нам с князем Владимиром стомиться не придется. И он был, и он есть. И он буден, обуджены, карате изумруде. Ну, вось про сустречи. А первая была у 1963 годе. Запросили на полить костры купаля у вязанку. Свято купальское. И вось там сустреча была с выпускником Киевского университета Владимиром Караткевичем и Григорием Пилтеракам киевлянином, який оборонял диссертацию по белорусистику. И вот яны там, мы побач, коли костру купали, и гэтая сустреча была, стала некой дуже дивной, вызначальной, може, нават. Тому что 63-й год, а в 64-м я уже был сполучен с Украиной, курсантом Львовского высшего военно-политического училища, факультет журналистики, 64-й. А в 67-м была выдадена в Минску книжечка «Мой сборник. Костры купальня». И вот еще одна такая дата. И 66-й год. Уже курсантом со Львова я прибыл на стажировку у Минск у редакцию окружной газеты. У Минску позвонил Бородулиным, и Валентина Михайловна, жонка Рыгора, отказала, и он с Владимиром поехали у Юрмалу. Там на летище Яронима Стулпана, письменника Латвии, шукай, выратовала чайка. Я з Мінска у Риву, потом у Дублти позвонил. И отказали. Я запросил их и Яронима. У Яронима Ступана, значит, дача, я оттуда попросил Капригор с Владимиром. Прибыли у хату, где жила моя сестра Нина с батьками. И вот ритуал, выход до мора. Сестра моя проводит такой ритуал. Выход до мора Караткевича и Бородулина. Ой, какие были подеи на этой Рыжской затоке. Бушевала, веровала. А потом этот вир перешел уже у сядзібу батьков. И там от песню
особливо Короткевича, ой, уще гості, ну просто яны былі не ў звычайным стане. Я вярнуўся ў Мінск, потым у Львоў, а Рыгор Барадулін быў рэдактарам майго зборніка «Кастры купалі». І вось у 67-м ён мне піша, так с усмешкой, ну, умея так это жартовать, а верши твои, Злима, Володя Короткевич читая на память. Ох, подбодерло, конечно, меня. И вот я уже закончу в училище в 67-м годе, служу лейтенантом у 120-й гвардейской дивизии, а як она еще называлась? Рогачевская. Ну, вось, Рогачев, так это ж город Короткевича. Вот такое мое еще одно породнение. И что я отрымливаю 13 листопада 67-го года от Вячеслава Рагойши, а он был первым рецензентом моей книжечки, так хорошо написал, так меня подбодерил. И он запрошает меня у Раков на вяселе его и Татьяны Карпшицкой. А який стан? Ну, это поджанитник, у роли поджанитника, шафера. Трое суток проходило это вяселе, уще звычаи народные, уще по народных звычаях это было. Ну и, конечно, я познакомился и с Короткевичем еще ближе, бо он запросил свою сябровку, с якой потом и вяселе было уже у его. Але там были еще, вот, вспоминаю, Михась, Ларченко, Нил Гилевич, Федор Янковский, Олег Лойко, Язеп Семяжон. Ох, ох, як это мы там веселились под жанитниками. Ну и вот, можно зараз будет прочитать, кто знойдет книгу Вячеслава Рагойши «10 сах про Короткевича». Там будет описано вот это «Вяселе веку». Так было названо и Мандисом, и Короткевичем «Мутая падзея у Ракове». «Вяселе веку». 68-й год. Сустрэча у дворы Владимира Короткевича в Минску на улице Верых Оружий. Я сказал ему так... Стипло, что 10 травня у меня день рождения. И он сам запросил шановных гостей на эту подею отзначить день рождения. Был Васлав Жидлицкий с Праги, с Варшавы Олесь Барский, Баршевский. Ох! Кольки мы там так само святковали выдатно. Дуже много было народу. А вот 26 листопада, это 68 года, у его ж кватеры, я записал на магнитофон голос Владимира Семеновича. А это и песни, и верши. Ой, какая память, какая память. Ну и наступная встреча. 68-й год. Ну, не только что я нам сказал, что памятливый Короткевич, вот верши моя на память. И что вы думаете? У 67-м я написал верш, який заканчивается такими радками. Курганами, по следах подков, проляту, и шлях мой не короткий. Выглядеть праз млужницу веков, хомутов не знали кони протков, не терпели коники оков. И что вы думаете? У Минску, недзе на проспекте, каля водовества, бачу, идя Короткевич, мне насустрыш, и замест провитания узнял руку.
Хомутов не знали коні продкоў. Это так провітаўся со мною. И были такие провітанні і пазней. Так что памятлівасць, ох. Гэты верш потым быў надрукаваны ў кнізе «Палевая пошта» ў 72-м годзе, і я падарыў зборнічак Владзіміру Караткевічу. А ў верасні 69-го года мяне вайсковага журналіста, ўжо суруча, паслалі служыць у цэнтральную групу войскаў. І я трапіў у гарадок Міловіцы над Лабым, гэта зусім недалёка ад Прагі. А ён перад гэтым на развітанне са мною сказаў: «Ты ж толькі там не страляй, чэхі нашы браты». І там ужо, калі я з Міловіцы трапляў у Прагу, сустракаўся з чэхамі, з Абэдам Суміцкім, Жыдлінскім, Мілаславам Зіме, даведаўся, што так, чэхі нашы браты. І вось Васлаў Жыдлінскі аднаго разу, калі я адпраўляўся ўжо на, ну, кані такі адпачынак такі давалі службовы у Мінск, так ён мне кніжку падарыў, каб я ўжо перадаў бы ў Мінск сваім знаёмым. І там быў аўтограф на кнізе «Краловска помста». Гэта ён зрабіў пераклад ўжо кніжкі Караткевічавай і напісаў там: «Краловска помста, каб людзі ведалі, што аўтара цанілі за мяжой даўно да той заслужанай ацэнкі на яго радзіме». Былі у Владзіміра Сямёновіча такія радкі: «І не знікаць паэтам вечна у вечнай песні жывучы». І ў доказ яго слоў 4 снежня 2010 года у Мінску у кніжным салоне было прадстаўлена факсімільнае выданне рукапісу навелы Караткевіча «Ладдзя роспачы». Непатэнзурны твор народнага пісьменніка выдаў Глеб Лабадзенка на сабраныя ім народныя сродкі. Памятаю тую сустрэчу з Рыгорам Барадулінам, яго прадмова да выдання, Васілём Сёмухам, яго пасляслоўе, Геннадзем Бураўкіным, а Тацяна Гранневіч-Матафонава праспівала нам тады свае сапраўды вечныя песні. У вершы «Плыве ладдзя», якой я прачытаў на той незабыўнай сустрэчы, былі і такія словы: «З узнёслай сагай паўстае вяльможны крывіцкі князь, без роспачы ладдзя, узвысім Караткевіча як можна, бо ён усім нам сведка і суддзя». Нас много, бо Караткевіч побач. Со спадаром Панізнікам мы пасля вечарыны выкладзім поўнае відэо на сайт Беніму. Я толькі хацеў звярнуць вашу ўвагу вось на гэты здымак, і здымак, які мы апублікавалі на нашай, на нашым запрашэнні на вечарыну. Гэты здымак быў зроблены Владимиром, здымак Владимира Караткевича, зробленный Сергеем Панизником. И этот здымак был зроблен 26 листопада 1968 года. Это день народины Владимира Караткевича, и Владимиру Караткевичу тут ровно 38 годов. Протягиваем нашу сустречу. И я дякую спадару Сергею Панізніку і Вероніке за допомогу записи цікавого відео. А наступний гость – это, я б сказав, гость ночний. Докладніше сказати, ночная гостя.
До нас долучается Анхела Эспиноса Руис з іспанського города Малаги. Як ви розумієте, тепер у Малаги уже ночь. Анхела – это белорусская поэтка, испанского походжения, доследчица, славистка. Народилась в Малаге в 2017 году отримала ступень магистра на кафедре белорусской филологии Варшавского университета, скончила аспирантуру. Теперь працюю выкладчиком польской мовы у Гранадском университете. Анхела лауреат журналистской премии «Беларусь у фокусе» в 2011 году. Также отримала поэтичную премию Михася Стральцова в 2019 году за почуттёвое и метафоричное богатство поэтичной мовы и отважное имкнение сенсовать таемность белорусского бытия. Анхела публиковала сборник вершов «Рояль ля мору» у Минску и электронный сборник «Память про будучыню». Поэтка переклала на испанскую мову несколько вершов Владимира Короткевича, и мы даем слово, коли ласка, Анхела. Добрый вечер. Раби нечаканае, раби, як не бывае. Рабі, як не робіць ніхто, і тады пераможаш, нават калі ты злабы, як камар пасярод варожага мора. Таму што толькі дурны разважаюцца ўсёды па правілах зварога сэнсу. Таму што чалавек толькі тады чалавек, калі ён дзёрзка рве, памілае на канаванне і плюе на спрадвечны закон. Вялікі пізьменнік – гэта той, хто умее гаварыць кожнаму чытачу, кожнай чытацы у кожную эпоху, у будучню. Менавіта Караткевіч, Владзімір Караткевіч пісаў у будучню. Мой погляд на Владзіміра Караткевіча – гэта не погляд чалавека, які ведаў яго асабіста. Гэта не погляд чалавека, які прызвячаў вялікія даследаванні нават Владимиру Караткевичу и творчести ягоной. Однак это погляд апантанай читачки, до якой Владимир Караткевич звернулся праз эпохи у той момент, калі было тяжко працягваць на выбранным шляху. Люди и у Хішпанії, и у Беларусі, нават у Польщі, калі я поехала вучыцца, пытали: навошта табе беларуская мова? Навошта табе даследаваць беларускую літаратуру? Навошта гэта 19-е стагоддзе? Ты ж маладая, цябе вялікая будучня, калі ты будзеш... Рабі нечаканае, кажа Караткевіч. Рабі, як не бывае, рабі, як не робіць ніхто. Я, вядома, са свайго боку не скажу, напэўна, нічога новага про особу и творчий шлях Владимира Караткевича. Однак я хочу поделиться цікавой історією, якая отбылася між лютым гэтага году, здаецца, паўжыцця назад, і гэтай восенню, можна сказаць, калі я думала, што Владимир Караткевич стане шляхам да ўзаемаразумення, што стане шляхам да нейкага культурніцкага і нават сацыяпалітычнага развіцця, бо ў той час, у лютым, калі я была ў Мінску на кніжным кірмашы міжнародным, да мяне звернуўся міністр, тагачасны міністр, які ў прынцыпе запрашаў у Мінск, Карлюкевіч, міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь, які цяпер кіруе выдавецтвам «Звязда». Вось. І папрасіў, ведаючы, што я перакладала раней, і мы выдавалі даволі паспяхова ў Мадрыдзе Богдановича, Максіма Богдановича, цяпер 90-годзе Владзіміра Караткевіча, можа быць, перакладзеш некаторыя вершы на шпанскую мову. Я, вядома, ведала, што цяпер ёсць такі вектар у беларускай дыпламатыі, што яны
вертаются до своей культуры, до популяризации, скажем так, беларушчины на свете. Потому что вот эта равновага, этот баланс, который повинен быть режим, повинен был режим утримливать, вельми деликатная справа. Тому важно, как во всем свете люди ведали и доведывались об тем, что белорусы – это великий народ, что у белорусов есть своя мова, есть своя литература. И не варто блытать с иншими народами, с иншими нациями, не варто обогульнять, не варто казать, ой, на во что белорусская мова, ничего цикавого не пишут. А вот Караткевич писал будучиню, и я сподевалася долучиться до этого шляху разом с Караткевичем, навод, коли это гучить крыху, может быть, занадто для такого звучайного человека, для меня. Але я сподевалася на лепшую будучиню, я сподевалася, что эта книга открыет на нова Караткевича хешпанамонаму читачу. Вот я и погодилася. Мне дали свободу выбрать сама эти верши. Я могла подбирать то, что мне подалось важным и вечным. Ну, а я подобрала некие низкие, некие подборки. Я проклала около 30 вершов Владимира Караткевича, некоторые коротейшие, некоторые должейшие, некоторые хрестоматичные, иншие крыху менш ведомые. Отправила. И мне было сказано, что у липня меня запросят на презентацию. Ну, отбылся коронавирус, отбылись разные речи. Меня не запросили у липня, а потом... наступил жнивень, были выборы, и система начала... Ну, як вы ведаете, ну, почалася беларуская революція. І я подумала, що уже не до Караткевича. Уже не буде до Караткевича, бо буде до Караткевича уже при новому строї. Так, при новій владі, може бути, при новій структурі. Ось написав знову спадар Карлюкевич. Пише, мовляв, я не забыв про вашу книгу, я не забыв про ваші переклади. Мы будем выдавать теперь у звезды, потому что я звезду кирую, будем выдавать, я обещаю, я даю вам слово. Я кажу, я вельми рада, господар Олесь, что вы кируете теперь звездой, потому что, як бы вы министр информации, вы повинны ведать, насколько важная, капитальной важности просто, информация своечасовая и правдивая. Тому я веру, что при вас, при вашем керавництве звезда станет просто маяком светла правды в складаные часы, когда увесь вет сочит за Беларусью. На этот мейл, який я дослала на початку вересня прикладно, я уже не отримала отказу. Можете сами робить вознове. Тепер я хочу прочитати, я не ведаю, як у нас з часом, що правда. Я думаю, більш-менш нормально з часом. Ну, мені пізніше, напевно, чим у Канаді. Ну, докладно. Звісно, пізніше, чим у Америках. Ось. Але я прочитаю як мінімум один вірш. І поскільки я тут живую, я б хотіла, каб ви постаралися здагадатися, що це за вірш, тому що я прочитаю одразу у хешпанамовному перекладі моєго авторства. Добре, ну дякую. Gracias, Караткевич. Mi país está allí donde canta en el claro la vida, donde el Niemen recuerda la sangre que ayer derramó, donde duermen las torres austeras sobre las colinas, donde el Dnieper refleja las casas de almendros en flor. Yaces tú, donde el Pripyat celeste susurra los campos, y cual barco mi Santa Sofía flota en el Dina, donde mi corazón se emociona con el primer paso, y lo hará, aunque sordo, aunque ciego, te vuelva a encontrar. ¿Ciego y qué?
Hasta muerto tus astros yo recordaría, y el murciélago en vuelo fugaz sobre el río carmesí, y en tus lagos azules las velas blancas como el día, y tus bosques cual mares, tu cielo lino sobre mí. Mi país está allí donde nunca seremos esclavos, donde no aceptaremos el yugo de ajena prisión. Nuestros jóvenes crecen cual robles tan fuertes y sanos que el acero de sus enemigos rompe su tesón. Mi país está allí donde duermen mis antepasados, en los pinos donde las mujeres cual ensoñación van trenzando sus canas entre sus cabellos dorados como tela de araña en el trigo dorado del sol. Y el cantar de mi pueblo querido allí fluye cual fuente, donde suena mi lengua cual daga de la eternidad. Esa lengua orgullosa que no dejará nuestras mentes, aunque el sol y la tierra se suman en la oscuridad. Mi país era espera madura en la casa del padre, y bandada de estrellas fugaces del cielo invernal, y bandera que protegeremos, así bien nos maten, no te habrán de humillar, ensuciar, olvidar, conquistar. Te juramos, país, por el surco primero en la viña, por el último arado que marque del pueblo el sufrir. Te juramos por siempre que nunca, jamás en la vida, nunca, nunca jamás dejaremos tu alma morir. Дякую велике. Гэта мой пераклад якога верша. Ёсць «Дзе мой край?» Правильно, гэта беларуская песня Владимира Караткевича. Вельмі рада даведацца, што пераклад чытаецца добра. По-испанскому, по-белорусскому. Я могу прочитать еще верш. Ну, был, есть, буду, уже было. Так. Я могу прочитать крыху меньше ведомый верш, але это мой любимый верш Владимира Караткевича, тому я его прочитаю еще одну. И, ну, саправды, я мушу сказать, ну, что ведомо, проза Караткевича вельмі натхняе. У тэатры ён таксама быў геніальны. Сцэнарыі ён пісаў для фільмаў таксама цудоўныя. Але мне найбольш падабаецца Караткевіч як паэт. І у тым ліку як лірычны, любоўны паэт. І вось гэта любоўны верш з рэпертуара Владзіміра Караткевіча. Мезкла де Пінокіо кон Аэліта. Луміноса эстрэля нэл крыстал. Triste y olvidada y exquisita, de noche me vienes a buscar. Somnolienta bajo mi ternura, callas como flor de la lelí. Y entregada toda en tu hermosura, te echas en mis brazos a dormir. Y le rezo al sol, al cielo, al féretro, para que te alumbre su candor. Sobre tu dolor antiguo y gélido, reinen la ternura y el amor. Y que no te traten con dureza, que en la arena puedas descansar, que los montes alcen tu cabeza y tus piernas besen el dulce mar, que con sus caricias de pan tierno borren tu penar y tu sufrir. Y seré yo entonces cielo eterno, cielo azul y eterno sobre ti. Y tadí ya stanu viechnim niebam, sinim viechnim niebam, над тобой. Дякую великий, доброго вечера. Дякую великий, Ангела, за ваш чудовный выступ. Дякую великий за верши Владимира Караткевича. Я только хочу сказать, что когда вы читали «Где мой край», одразу отчувание, что это Караткевич. И на какой бы мове он ни гучал, мы одразу познали, что это наш Вася. Дякую великий, что вы долучились. А наступный гость нашего святкования – белорусская письменница, поэтка, перекладчица, громадский деяч Ольга Михайловна Ипатова. Спадарыня Ольга – автор шматликих поэтичных сборников, книг прозы, одна из яких – это историчная трилогия Альгертова «Дида», и про околичности написания якой не без удела Владимира Караткевича и она расповедила в своем видеозапису, який она подрихтовала до сегодняшней встречи. Життю дало мне шмат цікавых сустрэч, якія зрабілі ўражанне на моё життю,
якія змянілі нешта ў ім у большай ці меншай ступені. Магу толькі сказаць, што вось я б, відаць, ніколі не напісала сваіх гістарычных раманаў Альгердава дзеда, Вяшчуні Дзіміна і іншых, калі б не сустрэлася асабіста з Уладзіміром Караткевічам. А можа б, напісала нешта з гэтага, ды толькі не так, бо яго ўплыў на мяне, як і на моладзь, тую моладзь, якая акружала мяне, быў проста каласальны. Таму што першыя ж яго раманы, якія выйшлі ў друк, прыцягнулі велізарную ўвагу грамадскасці. Гэта было дзіўна. У краіне, дзе пісалі пра сацыялістычныя дасягненні, дзе панаваў рэалізм у лепшым ці ў горшым сваім выглядзе, гістарычныя раманы выглядалі дзіўна, таму што пра нашу гісторыю мы пазбягалі нават узгадваць пра гэта, дакладней нашы ўлады пазбягалі пра гэта узгадваць, таму што не было гэтай гісторыі, быў толькі сацыялістычны рэалізм. От гэта дурасць, я б сказала так, ідэалагічная, яна выклікала нейкае супраціўленне. І многія з нас тады пачалі цікавіцца гісторыяй сваёй радзімы. Вось. І адным з тых, хто пачаў бурна, прыгожа, магутна, я б так сказала, быў Уладзімір Караткевіч. Я была вельмі шчаслівая, што я пазнаёмілася з ім у рэальным жыцці. Пасля таго, як я чытала кожны яго раман, кожны яго артыкул, кожны нарыс, які з'яўляўся ў друку, захаплялася гэтым. Я пазнаёмілася з ім рэальна асабіста ў гародні, куды ён прыехаў на выступленне. Мы тады былі ў нашым маленькім доміку на Элізу Ажэшкі, гэта домік пісьменніцкі, і ён прыйшоў да нас, да пісьменнікаў. Яны былі знаёмы з Данутай Бічой-Загнетавай. Ну і Данута пазнаёміла мяне з ім, прадставіла гэта Уладзімір Караткевіч, а я засмяялася і сказала, што Уладзіміра Караткевіча не трэба прадставляць. Я люблю яго раманы, чытаю іх і вучуся ў яго пісаць гістарычныя раманы. Ён паглядзеў на мяне і сказаў, што а можа і вы будзеце пісаць калі-небудзь гістарычныя раманы. Ну, я пісала тады толькі вершыкі, і, канешне, я не магла падумаць, што я калі-небудзь таксама буду пісаць гістарычныя раманы, бо гэта, на мой погляд, гэта была цяжкая праца і неверагодная адказнасць, адказваць за кожны факт. Я тады не ведала так добра гісторыю, ну, як я цяпер, можа быць, не так добра і цяпер ведаю, але прынамсі нашмат больш, чым тады ў свае маладыя і ў нечым легкадумныя гады. Уладзімір Караткевіч прыязджаў у нас да нас у Гродна даволі часта. Ён цудоўна выступаў. Ён быў такі гаваркі і вясёлы на выступленнях і вельмі замкнёны ў нейкім рэальным жыцці. Ён быў вельмі цёплы, але як быццам бы запоўнены героямі сваіх раманаў, іх лёсамі, іх маналогамі ці дыялогамі. І калі з ім размаўляеш, заўсёды здавалася, што ён думае яшчэ пра нешта. Хаця ён, здаецца, цікавіцца і тут з табой, але што ён яшчэ і там недзе з героямі свайго рамана. Гэта было для мяне як пісьменніца відавочна. І памятаю адну сустрэчу ў пединстытуце. Яго ўжо тады прымалі студэнты як, ну, як любімага чалавека, як таго, кім захапляюцца. Это Гродзенскі быў пединстытут. І я слухала яго і дзівілася, што ён такі не вельмі гаваркі ў жыцці. Ён не вельмі любіў, так сказаць, не быў такім кампанійскім як бы чалавекам. Але тут ён раскрыўся, ён гарэў увесь, ён расказваў пра беларускую гісторыю з такім захапленнем, што ўся зала як бы падпала пад гэта абаянне, і яна таксама разам з ім перажывала герояў, перажывала іх лёсы, перажывала трагічны лёс нашай Беларусі і тое, што мы вельмі мала ведаем пра сваіх папярэднікаў.
не ведаем своих князей, не ведаем своих героев, не ведаем своей истории, своих отношений с другими державами. И я памятаю, как мне тогда захотелось писать про это. Врешті, в конце концов, ты романы, которые я написала, Альердова Дида, «Золотая жизнь Ашвину» и другие, и они появились тому, что в моем жизни был Владимир Короткевич. Коли б его не было, махчима я и николи б не стала цікавиться историей. А махчима это был уже такий лёс. Але принамсі то, что наша молодь почала цікавиться историей своего краю, особенно от, скажем так, Российской империи, от России, ведаючи, что у нас была своя особистая история нашей краины. Вот это велизарная заслуга Владимира Короткевича. И те романы, которые я написала, ну, могу сказать щиро, что только тому, что был он, что в моем жизни была его творчесть, были его герои, были его люди, которые любили Беларусь и змагались за ее. Я училась любить свою родину и змагаться за ее. У некоторых, у многих письменников, але перш за все, у першую чергу Владимира Короткевича. Дякую великий спадарення, Вольга. Так само дякуем Руслану, сыну спадарення Вольга, за відео, яке вони підрихтували для сьогоднішнього вечора. А я тільки хочу сказати, що спадар Сергій Понізник і Вольга Іпатова зараз підключені до нашого вечора, і коли у вас є питання до їх, ви можете написати у чат. А до нашого вечора долучається професор університету Ватерлу, Канада, доктор філологічних наук Зінаїда Гімпілєвіч. Спадарня Зінаїда – автор шматліких книг і артикулів на білоруську тематику. Калі ласка, спадарня Зінаїда Гімпілєвіч. Щиро дякую всім організаторам за гэтую цудовну вечерину. Навіть подумати страшенно, скільки праці пішло. І, звісно, усім сябрам. У 1972 році Владимир Короткевич написал один из наибольших значных творов 20-го столетия. Историчный роман с романтичными элементами. «Христос приземлился в огородне», «Евангелие от Иуды». Я уверена, что коли бы роман был добро перекладен на европейские мовы, он отримал бы не меньшую вагу и популярность, чем роман Джеймса Джойса «Улисс» и Михаила Булгакова «Майстер и Маргарита». Роман Короткевича славны у першую чаргу неверагодными ведами и пророцтвами, якія тычацца не только Беларуси. Па-першае, пророцтва выявляется у тым, что герои романа 16-го стагодия Беларуси проходят ты же испыты, что мы бачим на родиме сёння, и мают шмат параллелей у свете, пандемию, узурпаторскую уладу, якая нішит народ и трымается только закон армии, наемников и занепад экономики, так само треба упомянуть. Роман шматликий, шматголосый, у сэнсе головных тем и мотивов, які уключают, але не ограничиваются плюрализмом разных религийных конфессий, милитаризмом и мирным житем, социальными и политичными относинами, питаниями кахання сям'і, психології і філософії, включає містицизм, гностицизм, єретизм і так далі. Сьогодні ми маємо можливість коротко затриматися тільки на трьох темах. Перше – протистояння народу і влади – одна з ведучих тем роману, де народ представлений в образах Юрасія Братчика, мужицький Христос, яго верніков Іосія Равуні, Іуда, Рабін, Богдана Розкаша, Фома і шмат інших сябров з розних соціальних слоїв. Уладу, якая душить народ голодом і поборами, тримають кардинал Лотр, єзуїт Басяцький, Жигізмунд, перший старий, голова їх армії Карніла. А пошні у конці дійства перейшов на бок народу. Ми сподіваємося на такий ж винік,
калі-небудзь і ў сённяшняй Беларусі. У творах Караткевіча заўсёды ўдзельнічаюць усе колы беларускага насельніцтва, дзе адметную ролю граюць прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі розных пакаленняў, заняткаў і этнічнага паходжання. Аўтар раману надзяліў братчыка 12 апосталамі, але падаў тыповыя рысы інтэлігента толькі братчыку Фамеі і Іудзі. Характарыстыкі інтэлігента, безумоўна, былі перанесены на герояў раману з добра вядомага Караткевічу 19 і 20 стагоддзя. Але аўтар создаў гістарычна-рамантычны раман сваёй зямлі, ужывае рэальнасць таго часу, набегі татар, голад, раздоры паміж мудзінамі, ліцвінамі, ляхамі, мускалямі, ціх з боку Москвы і Варшавы, якія малі інтарэсы беларускай зямлі ва ўсе часы. Але тэма інтэлігента не менш паважна ў рамане, чым працівастаянне народу і ўлады, і ў той жа час цесна сувязана з ёю. Сутнасць інтэлігента ў тым, што ён рэвалюцыянер, які противоборствуе несправедлівасці, прымае бок тых, хто ёсць блажэнныя духам. А яшчэ інтэлігент, як Дон Кіхот, які духоўна жыве на прынцыпах, па прынцыпах літаратурнага рамантычнага героя і нясе іх у штодзённае жыццё. Ізая Берлін пісаў, і я цытую, паняцце інтэлігент нельга змешваць з разуменнем інтэлектуал, таму што першага цікавіць не толькі ідэі. Інтэлігент мае асабістыя адносіны да жыцця, стварае нешта падобнае да сучаснага Евангелія. І тут мы падыходзім да трэцяй асноўнай тэмы раману – Евангелія і адносін паміж тымі героямі раману, якія зрабіліся яго творцамі. Некаторыя чытачы лічылі падзагаловак Евангелія ад Іуды іранічным. Але інтэлігент-пісьменнік заўсёды ў пошуках ісціны і безумоўна, як і Булгакаў, які напісаў у Евангелія добрую вестку ў мастацкай форме. Караткевіч меў пачуццё самаіроніі сярод шмат іншых талентаў самапазнання, уключна пазнання таёмнага, містычнага, якое расчыняецца толькі праз волю Бога. Больш таго, мы падумаем над тым, чаму мы лічым, што Караткевіч валодаў дарам прароцтва. Справа ў тым, што больш за 1700 гадоў Евангелія ад Іуды існуе. Яно было напісана прыблізна ў 150 годзе нашай эры. Большасць навукоўцаў адносяць яго да пісьменства гностыкаў. Гнастыцызм, гнозіс, значыць веды, развіўся ў пачатку нашай эры. Архібіскуп Леон Ірэнеуш аб'явіў анафіму гностыкам ўжо ў 1080 годзе нашай эры, абазначыўшы іх еретыкамі, пераклад з грэцкага іншае. А ў 1970-х прайшлі чуткі, што Евангелія ад Іуды было знойдзена сярод іншых евангелій гностыкаў, якія былі перакладзены на мову коптаў з грэцкай. Першы зборнік пісьменства гностыкаў, Тхакас Кодэкс, які ўключаў і Евангеліе ад Іуды, адносіцца прыблізна да 20-га, некаторыя лічаць яго, што адносіцца да 4-га стагоддзя. І так яго знайшлі ў 45-м годзе ў Егіпце. Да пачатку 70-х, 1970-х, мала хто ведаў аб гэтай знаходцы, таму што Рым хаваў яе. Чуткі аб ім хадзілі. Нейкія асобныя лісты з розных кодэксаў, як з Евангелія ад Марыі Магдалены, па асобку прадаваліся за дзікія грошы на аукцыёнах. Але ў навуцы гэтай Евангелія з'явіліся толькі з 2001 году. Жывучы пад жалезнай заслонай, Караткевіч ніяк не мог ведаць аб існаванні іншых Евангеліяў, акрамя Новага Завету. Але як бы ён справіўся без містыцызму, небяспечнай для розуму тэрыторыі ведаў, якія расчыняюцца толькі духоўна моцным людзям, у напісанні Евангелія, падобнага старажытнаму?
І як же інакш нам зрозуміти ті супадіння, починаючи з назови, які існують у старожитному і сучасному Євангеліях від Іуди, без того, що Короткевичу, магчыма, нешта відкрилося. Возьмем тільки некілька прикладів. Перше. Іуда – самий любий, розумний, адукований з мужчин апостолів Христа у абодвих Євангеліях. По-друге, перше слово у старожитному Євангелії Іуди Іскаріота було «логос» – слово. Назова першого розділу романа Короткевича – слово двох свідків – Іуди і Фоми. По-третє, обидва Іуди віддані своєму народу, а не владі. Четверте, вони революціонери. П'яте, старожитний Іуда вельми нервовий і на перший погляд злий чоловік. Але його злость накерована на римлян за те, що нищили християн. Іуда Короткевича так само вельми нервовий чоловік і злосны на уладу і светскую, і релігійную, яка знішає беларусаў ніжэйшага саслоўя. Номер 6, самый поважный. Юрась Братчык, беларускі Христос, мае давер, поўны давер, толькі да Фамы і Іуды, а асаблівую пяшотнасць пачувае да Іуды, які заўсёды, я цытую, нагадваў яму нешта добрае, што павінна быць на зямлі і чаму яшчэ не прыйшоў час. Калі Равуні, калі Фома, калі ўсе падобныя ім не вымруць, прыйдзе час, калі больш за ўсё на свеце будуць патрэбны яны. Чужога гвалту не будзе. І будуць страшэнна патрэбныя тыя, хто шмат выцерпіў. Але ніколі без крайніх абставін, без смяротнай небяспекі, не запэцкаў бессаромным гвалтам сваіх рук. Гэта добра, што ўсе вылюдкі адразу трапляюць у кардыналы. Чысцей будзе непарушная сутнасць. Канец цытаты. Сапраўды, героя роману Юрась Братчык Фома і Іуда, як і наш майстра, прарок Короткевич, стварыўшы іх па свайму вобразу, разуму і падобію, не падчыняюцца ні старажытным, ні сучасным кардыналам і вучыць нас сёння таму ж самаму. Розніца. Мы не ведаем на самой справе, ці старажытны Іуда сапраўды напісаў Евангелія, таму што не супадае жыццёвы час з напісаннем яго. Але нам вядома, што аўтар інтэлігент, беларускі гностык новага часу і савецкі ерэтык Караткевіч напісаў свой Евангелій, прыпісаўшы яго Іудзе і Фаме, таму што яны паводзіліся як сапраўдныя рамантычныя героі з тыповымі характарыстыкамі інтэлігенцыі, якія думалі аб ролі Бога і чалавека ў жыцці і смерці. А галоўнае, як зрабіць справядлівым жыццё на радзіме. Профер, даследчыца творчасці і вобразу інтэлігенцыі ў Булгакова, сцвярджала, што пісьменнік, я цытую, гэта персона, якая піша тое, што яна хоча пісаць, а калі не, дык яна не ёсць пісьменнік. Канец цытаты. Яе ідэя поўнасцю адпавядае фразе Караткевіча з яго эсэ «Мова, што я думаю пра цябе». Я цытую. «Нават адзін здолее, калі да канца. Ён здолеў. Дзякуючы Караткевічу і іншым пісьменнікам, інтэлігентам, нават мая, амаль моўна страчаная генерацыя Беларусі, пазнае і радуецца багаццю беларускай мовы». Дзякую. Дзякую вялікі, спадарня Зіна. Слухаючы вас, разумееш усе глубіны Караткевіча, і я так для сябе знайшоў, што нам яшчэ чытаць і шмат перачытваць Караткевіча, бо глубіны неверагодныя. А цяпер я хачу аб'явіць музычную паўзу, бо да нашай праграмы далучаецца Валянціна Шаўчэнка з Таронта. Валя, калі ласка. Вечер добрый, дорогие сябры. Я вельми рада быть удельницей этой литературной вечерины. Зараз шмат информации и цитат с Короткевича на Фейсбуку, и я читаю и просто издивляюсь, насколько человек предвидел все, что будет. И ось я уже казала сегодня комусти, что такое чувание, что у таких людей, как он,
у іх ёсць свой інфармацыйны канал з будучынёй. Яны падлучаюцца і просто штосьці оттуда чэрпаюць і тады запісваюць у сваіх кнігах. І толькі праз гады мы пачынаем гэта чытаць і разумець, што яны пісалі абсалютную праўду, што то, што яны пісалі, гэта то, што яны адчувалі, то, што яны некім чынам ведалі. Сёння я хачу прадставіць песню, якую мы запісалі з музыкам Віталем Карасікам. Гэта рок-гітарыст. Ён дапамог запісаць гітару. Гэты чалавек з Беларусі, з Гомелю. Вельмі перажывае за Беларусь, адгукнуўся адразу на просьбу дапамагчы. То, што атрымалася ў нас, я спадзяюся навеяць вам успаміны пра Беларусь, пра наш край, пра нашу любую радзіму. Дзе мой край? Там, дзе вечную песню пяе Белавежа, там, дзе нёма на захадзе помніць варожую кроў, дзе на ўзвышах наварыцкіх дрэмлюць суровыя вежы, і вішнёвыя хаты глядзяцца ў шырокі дняпароў. Ты ляжыш там, дзе сіняя Прыпяць ласкава віецца, дзе Сафія плыве над Дзвіною, нібы карабель, там, дзе сэрца маё з першым крокам, як молат, заб'ецца. Калі б нават сляпым і глухім я прыйшоў да цябе, што сляпым, нават мёртвым успомню высокія зоры над ракою, чырвоны і цьмяны палёт кажаноў, белы ветрасць на горных насінях, як мора азёрах, і бары акіяны, і неба разлівы гільноў. Дзе мой край? Там, дзе людзі ніколі не будуць рабамі, што за поліўку носяць ярмо ў безнадзейнай турме, дзе асілкі хлапцы маладымі ўзрастаюць дубамі, а мужчыны, як скалы, ударыш і зломіцца меч. Дзе мой край? Там, дзе мудрыя продкі ў хвоях паснулі, дзе жанчыны, як радасны сон у стагах на зары, а дзяўчаты, як дождж залаты, а сівыя матулі, як жніўё з павуцінем і добрае сонца ў гары. Там звіняць неўміручыя песні на поўныя грудзі, там спрадвеку гучыць мая мова булатны клінок, тая гордая мова, якую тады не забудзем, калі сонца зямлёю апошні заглыбяцца змрок. Ты наш край, ты чырвоная груша над дзедаўскім домам лістападаўскіх з нічых густых фасфарычная радзь. Ты наш сцяг, што нікому на свеце, нікому, нікому не дамо абсмяяць, а паганіць, забыць, мячом зваяваць. Мы клянёмся табе баразной свой першай на полі і апошняй ралёй, на якую падзём у журбе. Мы клянёмся табе, што ніколі, ніколі, ніколі так ніколі не кінем, не кінем, не кінем цябе. Мы клянёмся табе, што ніколі, ніколі, ніколі так ніколі не кінем, не кінем, не кінем цябе. Дзякуй вялікі за кранальнае відэо, за кранальную песню. Сапраўдны беларускі гімн, можна так сказаць. А зараз мы запрашаем да мікрафону Галіну Тымілович, гісторыка, кандыдата гістарычных навук. Калі ласка, Галіна. Добры вечар.
Щиро вітаю усіх вас, дорогі мої сябри, любимі білоруси. І віншую усіх нас з таким великим святом, як 90-годдя Володимира Семеновича Короткевича. Свой виступ на сьогодні я назвала «Рогачовський дзвоник Короткевича» для витоків. Як неколі Миколай Карамзін, по словах Пушкіна, відкрив для русських Росію, так і Короткевич відкрив для білорусів їх історичне минуле, наше минуле, де жили не тільки селяни, але й шляхта з їх магнатами, палацами, замками, з їх спрадвечними звичаями і занятками, а так само з боротьбою. З боротьбою за що? За наш край, де мій край? Там, де люди ніколи не будуть рабами. Так, Короткевич відкрив іншу Білорусь, невідому до його. І ще при житті він став самим читабельним білоруським автором, якого навіть у Туніс з собою брали. І навіть коли мені не зрозуміло докладно, що має на увазі Ян Кабриль у другій полові скази, але все ж таки, коли Бриль так об ім каже, це зрозуміло, велика пошана, і це докладно було так. Другий близький чоловік до Короткевича, який вже належить до другої, ну, якби молодшої плині сябров, коли ми порівновуємо з Брилем, а менавіта В'ячеслав Рагоєш, якого сьогодні вже упомінали, наприклад, спадар Сергій Панізнік, і він наогул стверджає, що сябри називали класиком його вже при житті. До речі, Адам Мальдіс так само підтвердив це і у сьогоднішнім виступленні, яке ми мали щастя тут чути, бачити на відео, і так само у своїй чудовній книгі «Життя і узнесення Володимира Короткевича», яку я лічу повинен почитати, хто ще не почитав, усі білоруси. І, однак, при всім гетим, у той же самий час, то, що він став класиком при житті, був самочитабельний. У той же самий час він довго був одним з самих недооцінених письменників з боку офіційного признання. Так склалося, що період його розквіту, до якого я, наприклад, ну я не являюсь літературознавцем чи критиком літератури, але все ж таки, як історик, як білоруська, я маю уявлення об тим, що тоді проходило. І для мене ті 60-ті, докладні, друга половина 60-х годів, коли він написав те, що належить до вершині його творчості, ну його все вершині, але все ж таки одної з вершиней, з'являються «Колоси під серпом твоїм». А так само той варіант сценару, не романа, а сценару для Христа, який приземлився в Городні, це все середина і полова 60-х годов. А так само до цього ж періоду належить і такі його перліни, ті жемчужини, як «Ладдя розпачу», «Чазіння». Ну і вже так само, і всі не упоміналися, тільки як просто показати, у який час це було написано, і тут же «Дикое полювання короля Стаха». На гэты час якраз такі, на жаль, припадає той період, коли адышла політична адліга у житті у Совєтському Союзі, і менавіта 62-го года, після закліка Хрущова до боротьби з формалізмом, Короткевич як один становиться одной з перших і головних, можна сказати, ахвяр у гэтай боротьби. Тому що ён з його звертанням до історії, що тоді лічилося крамольним, коли це була історія, яка сягала далі за 1917 год, це вже було крамольно, з його не тими героями. І він, відповідно, став одним з таких перших ворогів і перших ахвяр боротьби з формалізмом. І коли нам, сучасним білорусам, все ж таки саправдно у нечим пошанцувало, то гэта ў тым хаця б, што Короткевич заняў усё ж такі сваё пачэснае месца ў беларускай літаратуры, а таксама ў гісторыі беларускай культуры і нават усё, я б сказала, беларускай гісторыі другой паловы 20-х стагоддзя. Спраўдзіліся зноў жа словы таго самага Янкі Брыля, які сказаў, што раіў яму: «Володя, пішы сумленна, а некалі цябе прызнаюць, хоць пасля смерці, што ўжо сумней». На щастя, його признали все ж таки, лічать критики, ну і ми можемо
думаю, ім поверить, глядячи, почитаючи успоміни їх усіх, усіх. Так, його признали при житті. І гэта вельмі добра. На наше щастя так адбылося. Што тычыцца нас па асобку, кожны з нас, з тых, хто не ведаў асабіста Уладзіміра Сямёнавіча, мы належаў да другога пакалення, ці таксама да другога асяроддзя, кола, і не змог, не меў шчасця спаткацца ім пры жыцці, мы кожны па-рознаму прыходзілі. Ці ён да нас прыходзіў па-рознаму. Я, напрыклад, у сваім дзяцінстве, адколькі сябе памятаю, у нас заўсёды мама з татам выпісвалі шмат часопісаў на абедзвюх мовах. Таму я гартала беларускамоўнае «Полымя» і рускамоўны «Нёман». І вось недзе ў «Нёмане», ў рускамоўным «Нёмане» на пачатку 70-х, здаецца мне, было мне некі 9 гадоў, недзе 9, я знайшла вось гэты сцэнар яго «Хрыстоса прызямліўся ў гародні». Я пачала чытаць. Пачала чытаць, не расчытала і кинула. Толькі калі я нагадала, што былі беларускамоўныя і рускамоўныя, дазволю сабе літаральна пару лічбаў. На той час, вядома гэта гісторыкам, наогул агаворыча суадносінах, тыраж беларускіх кніжак быў у 10 разоў меншы, чым рускамоўныя выданні. І з усіх 107 часопісаў на той час, это уже под конец жыцця Караткевіча, са 7 часопісаў толькі 32 было беларускамоўны. І я ведаю, як Уладзімір Сямёнавіч некалі казаў, ну, Боже, калі мы пішам па-беларуску, а мы пішам па-беларуску, мы ж разумеем, што хто нас, колькі нас пачытае людзей? 10-20 тысяч. Гэта тыя лічбы, якія ён у прыватнай размове называў. Ну, зразумела, я не ведала і нічога пра гэтыя лічбы, калі звярнулася да яго часопіснага варыянта, не расчытала і кінула. Так што я не магу ніяк пахваліцца, што ён увайшоў у маё жыццё рана. Але памятаю малюнкі і яго фотаздымак у часопісе. Так, ён прыйшоў да мяне значна пазней, чым, напрыклад, Шамякін, Мелеш і Маур, якіх я чытала і любіла самага дзяцінства, гадоў з 7 з 8, я іх ўжо чытала. Адразу па-руску, а ўжо гадоў з 9 па-беларуску. І толькі ў 17 гадоў я прачытала «Дзікае паляванне караля Стаха». Такім чынам я і адкрыла для сябе Уладзіміра Караткевіча. І я ведаю, што мой прыклад з «Дзікім паляваннем караля Стаха» ён не арыгінальны, а такі нават класічны, хрэстаматыйны, можна так нават сказаць. Бо Адам Мальдзіс, напрыклад, у сваёй кнізе, ён узгадвае, што быў такі хлопчык, вядома яму стала пра хлопчыка, які за адну ноч прачытаў тую ж самую аповесць з ліхтарыкам пад коўдраю. Я без ліхтарыка, але таксама за адну ноч, трошкі менш, са сваёй стрэчнай сястрой мы чыталі услых па чарзе. Тыя адчуванні, зразумела, назаўсёды застануцца са мной і з маёй кузінай Алёнай. Ішоў час, хутка мінулі 80-е, у якія Уладзімір Караткевіч пакінуў нас і гэты свет. І наш увесь беларускі сусвет тады асіратеў на аднаго з найлепшых прадстаўнікоў нашай нацыі. З цягам часу Караткевіч усё больш усведамляўся і ўваходзіў у калектыўную памяць як найвыдатнейшы мастар слова і вынаходнік нашай гісторыі. Нельга адно адарваць ад другога ў яго творчасці, ў яго жыцці. Ён вярнуў на нашу гістарычную спадчыну. І мы, усведамляючы ліне, ўсё ж такі думаю, што мы гэта разумеем. Мы яго прачыталі, паглядзелі фільмы. І у маім выпадку, апошнім, што я прачытала, напісанае ім, гэта дзённік. Дзённік, які я сразу акрэсіла для сябе Рагачоўскім. Дарэчы, аўтар таксама яго так называе, але ўжо напрыканцы ён кажа, ну ўсё, зараз я ўжо магу назваць гэты дзённік Рагачоўскім, нідзе больш, он мае на ўвазе, не маю ні часу, ні ахвоты пісаць. Ён зусім невялікі па колькасці старонак, гэты дзённік. І па часу таксама невялікі,
Па часу, які ён адлюстроўвае, пачынае ён з чэрвеня 65-га, і апошні запіс датуецца 9 мая 66-го года. І да таго ж, на жаль, вядзецца нерэгулярна. І ўсё ж такі, я выбіраю гэты дзённік каб як тэму сённяшняга майго зварота да вас. Чаму? Чым ён мяне так скарыў? Але ён мяне скарыў. Па-першае, і пачну тут з фармальнага боку, дзённікі, як усе асабістыя пісьмы, запісы, лісты, мемуарная літаратура, усё гэта з'яўляецца для гісторыка найважнейшай, адной з найважнейшых крыніц для вывучэння мінулага. З разам з іншымі крыніцамі і пісьмовымі, напрыклад, урадавыя ж могуць быць таксама, так, там указы, законы, не ведаю, там лічбы, якія па перапісу насельніцтва і так гэтак далей. І ўсе іншыя крыніцы, яны служаць неабходным падмуркам для прафесійнага гістарычнага даследавання. Без гэтага мы не можам пісаць гісторыю. Мінулае апісваць, аналізаваць яго. І роля дзённікаў і мемуараў мае вялікі кошт, бо дазваляе адрадзіць карціну, уваскрэсіць карціну мінулага не толькі такую у лічбова, у такім у лічбовым вымярэнні, фактычна лічбовым, але ва ўсіх жыццёвых праявах. А калі яны ж таленавіта напісаны, як дзённік Караткевіча, то ім цаны няма. У гэтым сэнсе дзённік Караткевіча служыць нам двайную службу, таму што, па-першае, для тых гісторыкаў, хто даследуе 20-е стагоддзе, ну, напрыклад, другую палову 20-го стагоддзя, 60-е гады, для гісторыкаў гэта вялікая база. Шмат чаго там ёсць даследаваць, і ён можа, гісторык, любы даследчык, можа там знайсці для сябе шмат чаго. Але там яшчэ ёсць другі пласт. Гэты дзённік сягае ўжо ў глыбіню стагоддзяў. Што я тут маю на ўвазе? Па-першае, я маю на ўвазе карані самаго Уладзіміра Караткевіча. Адкуль ён паходзіць, якім ёсць? Што ўяўляе яго сусвет ад нараджэння? І тут дзённік вельмі дакладна, праўдзіва, яскрава, выразна прадстаўляе нам асобу і велічную гэту постаць, сапраўную постаць Уладзіміра Караткевіча. Іншымі словамі, тут у дзённіку ён увесь перад намі. І прабачце, тут дазволю сабе маленькую цытату французскую «De racine des ailes». Чаму, што у літаральным перакладзе азначае, ён тут увесь з каранёў і крылаў, і гэта да яго. Чаму я дазволіла сабе тут ужыць гэта спалучэнне па-французску? Толькі таму, што ведаю, што яму спадабалася. Ён любіў мовы. І ну, я у каласах пад сярпом тваім ужываў нават і французскую. Ну, наогул, гэта не тэма майго, не тэма майго сённяшняга выступлення, але вельмі спадабалася мне яго адносіны да мовы наогул. І так, ён тут увесь адкрылаў і прабачце, з каранёў ўсё ж такі да крылаў. Рагачоў – гэта яго месца. Так, такая ёсць повесь, сувязь, такая магічная і вялікая, якая часта звязвае творцу, артыста з некім местам, як, напрыклад, Вязанка з Купалам, Ясная Паляна з Толстым, там, не знаю, не ведаю, Руан з Флабэрам. Для Караткевіча гэта Рагачоў. Тут ён дома. Я ведаю, што мы ўсе ведаем, што нарадзіўся ў Оршы, але і тут, у Рагачове, ён дома. Літаральна і духоўна. Тут і яго свой пакой, куды ён у доме, куды ён заўсёды можа прыехаць, яго свой пакой. Гэта яго пакой. А дом пабудаваны яшчэ яго дзедам. 100 гадоў таму назад, больш за 100 гадоў назад, адлічваючы ад таго часу, калі там бываў Уладзімір Караткевіч. І так Васіль Юліанавіч Грынкевіч, яго тата, яго мамы, ён яго там пабудаваў. І дыхаецца яму там, і жывецца толькі, як можа дыхацца ў сябе. І ты, як я ўжо, ты найвыдатнейшыя творы, якія ўжо, некаторыя з каторых я згадвала, нарадзіліся ў гэты перыяд. Яны былі напісаны, ці пачаты ў гэтым Рагачоўскім доме, ці былі проста натхнёны Рагачовым, Паднепроўем. І на старонках
І на сторонках його дзённіка ми бачимо любов і ведання свого краю, природи, описання звичаїв щоденного життя і ведання своїх коренів. І все це підпитує його талент і дає сюжет і головних героїв. Зрозуміло, він описує не тільки сябров отсюль. І, до речі, найбільш часто він вживає прозвище двох найближчих сябров. Ну, на той час, які пройшли з ним до кінця, це Рыгора Барадуліна і Адама Матіса, як ми ведаємо. Я коли тут упомянула про сюжет і головних героїв. Тільки один приклад, треба поважати регламент часу. Узгадаємо його тут хоча б ладдю розпачі. Твор гэты наскрозь прасякнуты Рахачовым гісторыяй і асобамі. Замак каралевы Боны, тут ён, сама каралева Бона. І скончаны твор гэты быў на удажлівы дождж, як і патрэбна на свята Іллі, што прыпадае ў 1964 годзе на другое жніўне. Зазірнем толькі на хвілінку разам з аўтарам у дом, у пакой яго. Галоўнае ў месцы ў пакоі займае вялікі круглы стол, што служыць яму пісьмовым, а на ім Біблія. 60-е гады Біблія. Дабыць яе было немагчыма. Значыць, яна ўжо была ў іх. Некулі яны яе захавалі, схавалі, яна перайшла. Тут жа рукапіс Хрыста, якога ён павінен скараціць, а на самой справе нешчадна парэзаць. Заўсёды чыстыя, 100 чыстых лістоў паперы, за якімі ён перыядычна ходзіць у горад, гэта значыць у цэнтр Рагачова. І ў горадзе ён бывае часта, і там ён купляе і фотапаперу, і паперу заўсёды, таксама каву, кнігі, піша, неаднойчы піша, што цікавых кніг купіў. І, ну, цыгарэты проста такі розныя, ўжо дробязі. На стале, на пачатку яго дзённіка, стаіць ваза, і на гэты раз у ёй стаяць белыя півоні, як ён кажа, якія нагадваюць чашы са снегам. Трошкі далей маленькі столік. І я чамусь там не сказана, але я уяўляю, бо я ведаю такія пакой круглы, маленькі столік з некімі такімі дробязямі, такімі вельмі прыгожымі. Тут недалёка ад лампы ляжыць яшчэ рог з лося, які яму прыгатаваў дзядзька Ігар, гаспадар дома. А за вакном у яго вінаград. Калі ў восені мы пападаем у восені ў гэты пакой, то там яшчэ акрамя паха кветак яшчэ мы адчуваем водар яблык, што ляжаць на акне. Вось тут ён жыве і працуе, дыхае. І тут час нібы застыў у Рагачове. Тут пануюць тыя заняткі, якія былі спрадвеку. Ён водзіць рыбу, ходзіць з дзядзькам на паляванне, яму ўсё цяжэй-цяжэй даецца паляванне. Ну, у сэнсе гуманістычных адносін. І тут новая з'ява ў яго жыццё прыходзіць фотаздымкі. Ён гэта вельмі любіць і таксама займаецца гэтым. Тут жывуць тыя нашчадкі, патомкі той былой шматлікай шляхты, што жыла тут таксама спрадвеку. Гансоўскія, Клятэцкія, Машчанкі, сябры яго родных і яго асабістыя сябры, з якімі разам яны спраўляюць святы. Тут калі-нікалі ёсць і месца піру час ад часу, дзе пануе разнастайная і вытанчаная шляхецкая кухня, заліўная сяўруга, пірашкі з грыбамі, трус, гэта кролік, з буракамі па-беларуску, смажаная гусь па-рагачоўску, гэтак далей. Што яны п'юць? Ну, мне здаецца, п'юць яны гарэлку больш за ўсё. Але адзін раз аўтар Караткевіч прыгадвае нават беларускі каньяк і потым дадае: адзінае не першакласнае на Беларусі беларускі каньяк. Усё гэта нагадвае былы шляхецкі засценак, які традыцыйна праз стагоддзі змог, наколькі было магчыма, захаваць свой лад жыцця. І тут яго карані. Мяняліся палітычныя мапы. Яго паднепроўе ўрэшце-рэшт апынулася ў Расійскай імперыі, патом, як вядома, ў складзе Савецкага Саюзу. Але гэта нейкі, але беларуская гэта шляхта, патомкі, нашчадкі, яны працягвалі тых, хто ўцалеў. Яны працягвалі свае звычаі, і дзённік яго паказальны.
у гэтым сэнсе, нават калі ён не называе, ён не падзяляе людзей на шляхту, не на шляхту, гэта не было пранята, зразумела, і гэта як бы яго не цікавіла з аднаго боку, хаця ён ведаў свае карані. І Рагачоў, гэта было такое, ну, святое месца для яго на час 60-х гадоў. Такі невялікі гарадок, можна сказаць, мястэчка, зараз любяць казаць мястэчка, але ўсё ж такі па-беларуску мястэчка. І вядомы тым не менш, ён быў з 12-го стагоддзя. Тут быў замак каралевы Боны, тут была тая шляхта, што заўсёды жыла вакол замку і вакол магнатаў. Ну і што трэба, як я ўжо сказала, ён не падзяляе людзей. І так ён як бы наўпрост аб гэтым не гаворыць. Нідзе прама гаворка аб гэтым не ідзе. Іншая справа яго творы, дзе ўсе скрозь прадстаўнікі шляхты, панове шляхты. Ён пакінуў ім гісторыю краіны сваёй. А што тычыцца яго, то яго нават абуралі сутычкі, калі яму, напрыклад, тут згадваю на дзённіку адну спрэчку, якая адбылася паміж ім Рыгорам Барадуліным, у якой Рыгор Барадулін, не ведаю чаму, але як бы прыгадаў яго паходжанне. Як дакладна было, не ведаем, але Караткевіч занатовае на гэты конт літаральна наступны ў дзённіку. Я таксама спачатку крычаў, што маё паходжанне, паходжанне маёй маці, не чапай, бо я ж ягоная, не чапаю. Ну, вось і ўсё, што я хацела на сёння сказаць. Чаму? Магла б шмат большага сказаць, але ўсё ж такі трэба паважаць. Дзякуй, дзякуй вялікі. Ну, прабач, толькі, калі можна, толькі апошнікам, апошні, у якасці заключэння. Скажу, што калі я б нечым балюча сумую, так гэта тым, што ён не дажыў 11 гадоў да таго, калі ў беларускай гістарычнай навукі з'явілася першая навуковае спецыяльнае даследаванне высвечаная шляхт. Менавіта ёй, як таковой. Але, ну што ж, лёс распарадзіўся інакш і не будь, і нават аб гэтым цяжка марыць, бо мары, якія накіраваныя ў мінулае, вельмі марная справа. Дзякуй вялікі за ўвагу. Дзякуй вялікі, Галіна. Мы павінны рухацца наперад. І я хачу толькі нагадаць, што тыя, хто падключаны цяпер да вечарыны, калі ласка, падавайце заявкі, калі вы хочаце выступіць напрыканцы. А цяпер я слова перадаю Алені Лявончыка, старшыні згуртавання беларусаў Канады. Калі ласка. Добрый вечар. Я перадаю, па-першае, прывітанне Пятру. Пётр, гэты 4-кілаграмовы том з перакладам дзікава палявання караля Стаха на мовы розных народаў у мяне таксама ёсць. І хачу сказаць, што Караткевіч, як ніхто іншы, адчуваў і змог перадаць нашу гэтую 100-гадовую, шмат 100-гадовую барацьбу за незалежнасць, за волю, за справядлівасць у Беларусі. І ён адзін з такіх самых, я б сказала, моцных пісьменнікаў, которые адчувалі вось гэтую прагу да праўды, да свабоды і такую стрыманую моц беларусаў. І все, хто сёння кажуць, што вось нечакана, што беларусы абудзіліся, што такія пратэсты, столькі годнасці, такое святло, такая годнасць у народа беларускага. Для мяне асабіста гэта было не дзіўна, бо я вырасла на кніжках Караткевіча і гэта, я б сказала, тэма годнасці і сілы беларускага народа, яна праходзіць пуцяводнай ніткай праз усе яго раманы. І я зараз хачу зачытаць літаральна дзве старонкі з аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха», а вы ўжо самі рабіце высновы і праводзьце паралелі сённяшнім днём. І захапляйцеся яго візіянерствам, тое, пра што Валя сказала, што мастакі яны бачаць і ў мінулае, і ў будучыню, і з некага этэру, з паралельнага сусвету выцягваюць такія рэчы, которым нам застаецца толькі дзівіцца, як яны гэта могуць адчуваць. Мы развіталіся з Рыгорам. Я таксама часткова быў згоден з апошнімі яго словамі. Нешта нечалавечае было ў гэтым паляванні. Гэта не людскі крык, такі не мог вылятаць чалавечых грудзей. Пошчак капытоў, які гучаў толькі часам. Дракганты, парода, якая знікла, а калі нават і не знікла, дык хто ў гэтым закутку быў такі багаты, каб купіць іх? І пасля, як растлумачыць крокі ў калідоры? Яны ж неяк павінны былі быць звязаны з дзікім паляваннем караля Стаха.
Хто такая гэтая блакітная жанчына, якая марою знікала ўночы, калі яе двайнік, зусім не схожы двайнік, мірна спаў у пакоі. І каму належаў той жахлівы твар, які глядзеў на мяне праз акно? Чэрап мой трашчаў. Не, штосьці нялюдскае, злачыннае, страшнае было тут. Нейкая сумесь чарстаўшчыны з рэальным. Я зірнуў на Свяціловіча, які крочыў поруч са мною. Вясёлы і гарэзлівы, як быццам гэтыя пытанні для яго не існавалі. Ранак і на самай справе быў цудоўны. Шэранькі дзень, але за хмарамі ўгадвалася блізкае сонца. І кожны жоўты лісцік на дрэвах млеў, здаецца, нават пацягваўся. Ад насалоды, пад тёплай, не па асенняму расяніцай. І нават некія птушкі пяшчотна і задумліва спявалі ў хмызах. Праз галявіну, далёка пад намі, было роўнае зайнішча. Далей бязмежны абшар карычневых балот, верасовыя пусткі. Балотныя яліны далёка за імі. І ўсё гэта мела нейкую сумную, не кожнаму зразумелую прыгажосць, якая кожнага сына гэтых панурых мясцін балюча і соладка кранае за сэрца. Бачыце, асінка выбегла на поле, чырвоная, засаромілася, бедная дзяўчынка, расчуленым голасам вымавіў Свяціловіч. Ён стаяў над урвішчам, аж падаўшыся наперад. Лёгкі ветрык развяваў яго доўгія, прыгожыя валасы. Аскетычны рот стаў мяккім, блукаючая, няпэўная усмешка была на ім. Вочы глядзелі ўдалячынь, і ўвесь ён здаваўся нейкім лёгкім, імпэтным, імкнучыся ў гэты бедны, дарагі абшар. «Вось так, і на крыж ідуць такія», – зноў падумаў я, прыгожую галаву пад мярзотную, брыдкую сякеру. І сапраўды нейкая прага жыцця і імкнення да самаахвяравання была ў гэтым прыгожым твары, у тонкіх, продкі паэты сказалі б, лілейных руках, у стройнай, прыгожай шыі, цвёрдых карых вачах з доўгімі вейкамі, але з металічным бляскам у глыбіні. «Ах, зямля мая!» – уздыхнуў ён. «Дарагая мая, адзіная! Як же ж ты дрэнна ставішся да тых асінак, якія папярод усіх выбягаюць на поле, на святло? Першай засыпле іх снегам зіма, зламае вецер. Не спяшайся, дурненькая! Куды там? Яна не можа!» Я паклаў яму руку на плячо, але хутка зняў яе. Я адчуў, што ён зусім не я, што гэта зараз чалавек, які ляціць, якога няма тут, які нават не саромеецца высокіх слоў, якіх мужчыны звычайна ўнікаюць. Памятайце, беларэцкі, вашу прамову да беларускіх песень, балад і легенд. Я памятаю. Горка стала беларускаму майму сэрцу, калі пабачыў я такую занядбанасць нашых лепшых, залатых нашых слоў і спраў. Цудоўныя словы, за іх толькі даруюць вам усе грахі. А што ж казаць, калі не толькі беларускае маё, калі чалавечае маё сэрца баліць ад занядбанасці нашай агульнай, ад болю, ад бессільных слёз няшчасных матак. Нельга, нельга так жыць, дарагі беларэцкі, чалавек добры, а з яго робяць жывёлу. Ніхто, ніхто не хоча даць яму магчымасць быць чалавекам. Відаць, нельга проста крыкнуць «Абдымійцеся, людзі!» І вось ідуць людзі, на дыбу ідуць, не дзеля славы, а дзеля таго, каб забіць пакуты сумлення, як часам ідзе чалавек, не ведаючы дарогі, у пушчу, ратаваць сябра, бо сорамна стаяць. Ідуць, блытаюць, гінуць. Ведаюць толькі, што не такім павінен быць чалавек, што нельга яму абяцаць райскую канюшыну, што шчасце яму патрэбна пад гэтымі вось дымнымі столямі. І мужнасць іхняя большая, чым у Хрыста. Яны ведаюць, яны не ўваскрэснуць пасля распяцця. Толькі крукі над імі будуць лётаць ды плакаць жанчыны. І галоўнае, святыя іхнія маці. Ён здаўся мне ў гэтую хвіліну такім прыўкрасным, такім нялюдскім чалавекам, што я з жахам праз завесу будучага прадачу яго смерць. Такія не жывуць. Дзе гэта будзе? На прэнгу ў катоўні? На шыбеніцы перад народам? У безнадзейнай бойцы інсургентаў з войскам? За пісьмовым сталом, за якім яны спяшаюцца запісаць апошнія палаючыя думкі, дыхаючы кавалкамі лёгкіх? У калідорах турмаў, калі ім страляюць у патыліцу, не насмельваючыся, зазірнуць у вочы. Вочы яго блішчалі.
Каліновський йшов на Шибеницу, Пяровскую, жанчину, на якую глянуть було тільки і помирай на ешафот, гадкую привожость, брудной шворкой, без ошию. Ведаєш, Яновська на її трохи подобная, тому я її і багавляю, хоть гэта не тоя. А яна шляхтянка была. Значится, есть выход, и для некоторых з наших. Только по этой дорозе, коли не хочешь сгнисти жильцом. Душили. Думаешь, усіх передушили? Расте сила. З ними хоть рабром на круку висеть, аби не мчало над землею дикое полевання короля Стаха. Жах минулого, апокалипсис ягоны, смерть. Вот скончу я только это и поеду. Скончу хутко, думка мне з'явилася. А там, эх, не могу я тут. Ведаешь, какие у меня есть сябры, что мы повинны распачать? Колотиться будут ты, тлустые, не передушили. Моцным пожаром пахнет. И годы, годы напереди, кольки покуты, кольки счастья. Якая золотая, чаровная далячынь, якая будучыня чакая. Слезы пырснули з вачей гэтага человека. Я не вытрымаў и кинулся ему на шею. Не памятаю, як мы развіталіся. Памятаю только, як стройная юнацкая его постаць вымалявалася на верхавіне кургана. Ён повернулся до меня на хвіліну, махнул капелюхом и крикнул: «Гады напереди! Далячынь! Солнца!» И зник. Я пошел один до дому. Я верил. Зараз мне все по плячи. Что змрок болотных ялин, коли напереди солнце, далячынь и вера. Я верил, верил, что все зраблю, что живый народ, коли им з'являются часом такие люди. День был еще напереди, такий великий, зяючи, могутный. В очи мои глядели на сустрач ему и солнцу, якое покуль что ховается сярод хмар. И это конец раздела 10-го в этой книжке «Дикое полевание короля Стаха». Дякую, великий, Алена. Хочется только добавить «Живи, Беларусь-то». Живи. И будем сподеваться, что думки Владимира Караткевича будут оживляться, и мы будем завсюды разом. Я хочу еще сказать про щирость Владимира Караткевича, ходили легенды. И мы бы хотели поставить невеличкое видео, якое крыху дадае адчування, яким быў на самой справе Владимир Караткевич. Гэта відэа дзень святкавання 50-годдзя Владимира Караткевича, у якой адбылося ў доме літаратара 28 лістапада 1980 года. Звярніце ўвагу, што 28 лістапада. Калі ласка. Прабачце мне, но у мяне ад хвалявання сеў голас. І таму я буду гаварыць з вамі крышечку таким, ну, хрипловатым. Сябры мае і сяброўкі. Няўжо вы думаеце, що я быў бы чагосьці варты без вас, якія сышліся сюды з большай ці меншай там кожнай дозай сімпатыі да мяне? Мабыць, нічога не быў бы варты. Без вас, дорогие, без земли белорусской великой, без великого белорусского народа, без великой белорусской мовы. И тому дякую вам за то, что вы есть. Дякую земли белорусской за то, что я ел ее хлеб черный, пил ее смачную воду, дыхал ее поветром, потискал самые верные на свете мужчинские руки в дружбе, руки наших мужчин, и зредку шанцевало мне и целовать руки самых милых истот на свете, наших женщин. Дякую вам, люди, я еще раз, тысячу раз дякую вам, без вас я ничто. Дякую, вялікі. І такое адчуванне, што як быццам не было гэтых 40 гадоў, і Владзімір Караткевіч кажа гэтыя словы менавіта для нас. А да нас далучаецца літаратуразнавец, перакладчык, кандыдат філагічных навук Міхась Кенька, які
гостюю зараз у Торонто. И я хочу сказать, что подчас подрыхтовки нашего литературного вечера спадар Михась допомог наладить переписку с ведомыми белорусскими литераторами, якія особисто ведали Владимира Караткевича. Вы уже чули про мову Адама Мальдиса, а так само до нас дослали листы Вячеслава Рагойша, якого згадывал Сергей Понизник, и Анатоль Веробей. Я хочу сказать, что Вячеслав Рагойш – это белорусский филолог, литерознавца, профессор Белорусского державного университета. В этом году он вышла с друку его книга «10 сахаров Караткевича», которую я так само вам раю знайсти и почитать. И спадар Вячеслав дослал нам свои привитания до белорусов Канады с нагоды юбилея Владимира Караткевича. И несколько слов про Анатоля Веробья. Это белорусский критик, литературознавец, автор грунтовного нарыса «Роговод» Владимира Караткевича. Спадар Анатоль является керовником 25-томного выдания твора Владимира Караткевича. И я, часу у нас нема, але я зачитаю частку его листа, який он дослал. Сердечно вітаю канадских белорусов. Вельми добро, что вы ладите вечерину, присвеченную 90-годзю с дня нараджения Владимира Караткевича. Шановная Вольга Іпатова, Сергей Понизник и Михась Кенька расскажут шмат цікавого, слынного про белорусского творцу. Упершыню я сустрівся с Владимиром Караткевичем 18 мая 1979 года на выставе, присвеченной Язепу Дроздовичу. 22 мая 1979 года был на его встрече с книголюбами у Центральной науковой библиотеки. Уступное слово сказал Адам Мальдис. Владимир Караткевич прочитал верши «Павлюк Багрым», «Заяц варить пиво», «Пророк героим», «Босс», «Белорусская песня». Згадал, что «Дикое полевание короля Стаха» написал 19 годов. Проз пару год завершил. Отзначу, что Максим Богданович – один из самых улюбленных его поэтов, что любит Астафьева, Булгакова, что прототипом Данилы Загорского «Вежи» у романе «Колосы под серпом твоим» был его дед Василь Гринкевич, что любимыми уластными его творами является «Ладзя роспачи» и «Колосы под серпом твоим», что история – это притча, где он мог свободно выказать то, что ему треба, что литература повинна быть сумлением народа. На той встрече был Михась Кенька, и он дополнить мой оповед. 9 червня 1979 года встреча отбылась у его квартиры на улице Карла Маркса. Говорили про творчую историю и мастацкие особливости о повести «Цыганский король», роману «Леониды не вертаются», «Леониды не вертаются до земли», «Христос приземлился у городни». Владимир Караткевич подчас той встречи зауважил, что Беларусь мы повинны еще открывать, тому у своих творах выкористовывал подробязности в описаниях, что тады перед белорусской литературой стояли задачи, якія перед польской литературой стояли в 19-м стагодзе. Сказал, что ведая французскую, польскую, словацкую мовы, на немецкой и латинской может читать, украинскую ведая так, як русскую. Был я у перапоўненым зале Минского дома литератора, где 28 листопада 1980 года отбылась урочистая вечерина, присвеченная 50-годию с дня народина Владимира Караткевича. А пошний раз бачу письменника вечером 21 червня 1984 года у Купаловском театре на урочистой вечерине, присвеченной 60-годию с дня народина Василя Быкова. Владимир Караткевич подчас гуторок со мной был тактовный, деликатный, стриманный, интеллигентный.
До конца года планую выдать мою книгу «Близкое и дорогое». Выбранные артикулы про Владимира Короткевича, куда уключу свои артикулы за опошние 50 годов. Плену вам и счастья. С повагой, Анатоль Веробей. А теперь слово Михасю Кеньку. Коли ласка, господар Михась. У нас вечерина отрымалася не только к вечерина успоминов про особу Короткевича, але и размова про его творчество. Вельми много цікавого открылось от выступлениях науковцев. Что дотычить особистого знакомства с Короткевичем, тут мне мало что можно вспомнить. Вот я был сослуживцем с Мальдисом, с Рагойшем, с Веробьем, и про них, як людей больше близко стоявших до Короткевича, я нечто в свой час уведал. Например, я завсёды ведал, где, коли будет выступать Короткевич, и, конечно, я не пропускал ни одной с такой встречи. Вот та встреча, про которую сгадывает Анатоль, и которую подробязно описал у своей книжке «Успомину Адам Мальдис», на той вечерине у библиотеки Академии наук я был, и на меня вельми добро запомнился, и некоторые речи так вот прямо урезались в память. Например, когда ему задавали питание, вот задают питание, а те есть у вас тяжкости с, значит, сюжетом, с пошуком сюжета, те, может тяжко часом бывает шукать, ну, кажется, нет. Вот я так скажу, поставьте передо мной ведро, вот я про его что-нибудь тут же напишу, хоть чуть-чуть верш, хоть что в прозе. Так, потом я еще пытаюсь его, а чему вы взялись за историчный, то есть за детектив? И он каже, а для того, как затекавить читачов, может быть, больше белорусской литературы, и хотелось, как вот мою книжку просто, кажется, под полы продавали, и как бы это было займально. И, ну, по правде сказать, тут он, может, кривил душой трохи, потому что у него отрывалось не детектив, уже у него не детективы, это все, а это речи складанные, они философские, они историчные, и все. Такое. Так вот, эта вечерина запомнилась. Ну, я присутничал и вот на этой вот святкование его юбилея, вот эти кадры, и вот стены на видео, а я там стоял в первых рядах с фотоаппаратом и, значит, сколько мог, сдымал, и, значит, ну, конечно, первую чергу Короткевича, а лишь там сколько славутостей сидели в зале, и Гилевич, и значит, Быков, там, ну, кого не возьми. Славутости, так я там это столько пленок, значит, звел. Ну и эти кадры теперь вот они на некую каштовность имеют, их включаем в сборы твору. Далее, але вот что цікаво, что я Короткевича больше уведал, ну, как бы сказать, в адлюстрованном выгляде, тогда, когда Анатолий Леонидович Веробей доручил мне укладать, рыхтовать до друку два томы Короткевича, 10-й том, в яким это было как раз «Чорный замок Гальшанский», и 18-й том, у яким упершиню собраны малюнки Короткевича. Ну, про 10-й том я говорить не буду, там моя задача была зарабить комментарии, хотя, конечно, вот, дякуючи тому, что я глубее, чем звичайный читач, проник в этот текст, я столько много уведал про Короткевича как особу, какая у него была дивосная эрудиция, какое ведание з'яв з разных сфер життя, из медицины, из истории, ну, что нельзя перелечить еще. А вот в том малюнков, я думаю, то для белорусов Канады будет, конечно, покуль что неведомо, том это уже вышел, але так само, я думаю, это цікавая сторонка с биографии Короткевича, и он володал добрым талентом мастака, але по этой дорозе он не пошел, хотя все життё
ён час ад часу браўся за пяро, амаль усе яго малюнкі гэта штрыхавыя, і ён іх рабіў, пачынаючы яшчэ, мабыць, да, ёсць малюнкі школьных часоў, Варшанскі музей захоўваецца. Так, ну потым у студэнцкіх часах малюнкі на старонках канспектаў, просто у запісных кніжках. Ён вёў такія штодзённікі, вот типа як цяпер вот гэтыя вось кніжачкі, і там таксама занатавана многа. Потым ёсць малюнкі, які ён шчодра раздаваў сваім сябрам, знаёмым. У свайго сябра школьнага Караўца ён спецыяльна завёў адмысловы так называны аксамітны альбом, таму што гэта аксамітная вокладка была. І ў Адама Івасіча Мардзіса таксама альбом быў, ён цяпер захоўваецца ў музеі, літаратурным музеі. Так што тут, але ўсё роўна малюнкаў было столькі, што іх давялося збіраць, калі ўжо мы прыступілі да збору гэтага твору, давялося збіраць літаральна, ну, наспех ужо. І вот цяпер я бачу, вот калі святкоўваўся юбілей, па тэлевізору былі паказаны два малюнкі, які ў збор твору не ўвайшлі. Значыць, нешта мы яшчэ не адшукалі. І што, значыць, прадстаіць можа быць, сказаць, дазбіраць. Таму я звертаюся да тых, хто нас слухае і раптам ведае, што ёсць у каго-небудзь малюнкі Караткевіча, то якім чынам, чы выдавецтва, ці Анатолію Леонідовичу, можаце іх прадставіць, і тады яны ўвойдуць у апошні заключны том, дзе будзець сабрана, так задумана ўсё тое, што знайшлося, пакуль збор твораў рабіўся, з час жа ішоў, а знаходзіліся і новыя вершы, знаходзіліся і, значыць, рэчы, якія яшчэ могуць быць вайсці фотаздымкі, нататкі, розныя пісьмы, асабліва пісьмаў многа яшчэ цяпер не сабраны. Дык вось пра малюнкі, што я хачу сказаць, што яны сабой уяўляюць. Гэта малюнкі не так не падобны на тыя, што вот ёсць у зборах твору Пушкіна, Шаўчэнкі. І яны неяк, здавалася, павінны быць звязаны з творчасцю, ну, што вот ён мог ілюстраваць уласныя творы, ёсць ілюстрацыі і да ўласных твораў. Але больш за ўсё гэтыя малюнкі, так, ці то, можа быць, на іх ён вывіраў тое свае, як будуць апрануты героі, як будуць выглядаць некаторыя з герояў яго кніг. Потым вельмі многа ёсць аўташаржаў, і на сяброў шаржы, на сваіх, ну, з тым, кім працаваў, з кім сябраваў, народных. Аўташаржы ёсць вельмі харошыя, так это падобна. І крамя таго, ёсць многа такого, што сапраўды звязана ўсё-ткі з творчасцю. Вот малюнкі старажытных замкаў, рыцараў, вершнікаў. Ёсць малюнкі, і, праўда, некалькі малюнкаў ёсць і да уласных твораў. Это паказаць вы не можаце, я тут некалькі падрыхтаваў малюнкаў гэтых да ўсяго. Вот тут это ён шаржыраваны трохі. Вот неяк гэты малюнак. Ну вось такі вот малюнак, дзе ён падсмейваецца над самім сабой. Калі ў яго былі цяжкасці з выданнем кніг, вот тут ёсць нешта на подпісы, што ў мяне ўбрыкнуў Пегас. Пегас скінуў яго, значыць, сябе. І вот это аўташарж таксама такі харошы. Так, што там далей? А, вот цікавы шарж, дзе называецца геніі. Тут, ну, вы пазнаеце, хто геніі. Пушкін, Гоголь, Шекспір і чацвёрты Караткевіч. Ну, канешне, тут это жарт, ён наўрад ці ставіў сябе так побач з такімі людзьмі, але вот такі цікавы аўташарж ёсць. Так, вот гэта вот нейкі малюнак, які, можа быць, яму дапамагаў у нечым, калі ён пісаў, ну,
гістарычныя творы, вот малюнак крэпасці. А вось убранне рыцара, рыцару такі нашы убранні. Можа быць, это нехта пазнае ў сябе тут, не пазнае кагосьці з персанажаў аднаго з твораў. Вось гэты малюнак за збору Адама Мальдзіса тут ён названы тыповы беларус. Магчыма, гэта можа быць і партрэт Загорскага, ну, ці яшчэ кагось персанажаў. А гэта вось прама з ілюстрацыя да «Христос пры зямлі ўсёгародні» сотнік. Вот это прама ілюстрацыя. А гэта вот Марыя таксама з гэтага ж твора. Штрыхавы такі малюнак. Так. Потым тут недзе яшчэ ёсць. А вот гэта, я думаю, што гэта можа быць да чорнага замка Альшанска малюнак, вось галоўныя героі. Можа яшчэ што такі гэты малюнак некалькі разоў паўтарыў. Што датычыцца ілюстрацыі да вершаў, то іх вельмі нямнога. Ёсць ілюстрацыя да верша Павлюк Багрым, про Каліноўскага верша, а вот гэта вы сразу зразумелі, да якога верша это заяц варыць піва. Між іншым, гэта адзін з любімых вершаў Караткевіча, асабліва заключаны радкі, павінна ж быць у зайца радасць перад халоднай зімой, ён любіў паўтараць і па рознай нагодзе. Так што вот гэты малюнак ёсць у некалькіх варыянтах. Адзін, дзе быў падораны дачцы Валянціны Гапавай, адзін ёсць у архівах. Так што вот гэта такія вось малюнкі. Што я хацеў яшчэ дадаць? Тут малюнкі Караткевіча ўпершыню сабраны у гэтым томе, але гэта яшчэ не ўсе малюнкі, якія выяўлены. Ёсць некаторыя, давялося нават падобныя проста, як бы сказаць, і выставляць. Я хачу сказаць, што ў нас шмат малюнкаў ёсць, і мы пасля вечарыны выкладзем іх на сайт Бініма. Ага, добра. Таксама мы выкладзем ліст Анатолія Вераб'я, таму што я зачытаў толькі частку. Ага, добра. Дзякуй вялікі за ваш выступ, за вашу справу, якую вы робіце і рабілі. А цяпер да нас далучаюцца беларусы Бразіліі. Гэта Воля і Патэрсан Франко. Калі ласка. Вітаем. Вітаю. Добры вечар. У нас у Бразіліі ўжо трохі позненька, давай трохі бліжэй, тебе не бачна. Найперш хочам шчыра падзякаваць суполцы беларусаў Канады за запрашэнне. І увогуле гэта такі час цяпер, калі мы паўсюль яднаемся, шмат хто з беларусаў увогуле пачынае толькі адкрываць для сябе сваю ідэнтычнасць і ўсведамляць сябе беларусамі. На шчасце, гэта нарэшце адбываецца масава. І таксама ўсе паўсюль яднаюцца, салідарызуюцца, гэта вельмі моцна. І ў гэты час вельмі істотныя сімвалы. І мне здаецца, Караткевіч, гэта якраз і сам Караткевіч, сама ягоная асоба, і ягоныя творы, гэта таксама такія сімвалы беларушчыны. І часам можна падумаць, што сімвалы гэта... Нас доўга вучылі, што сімвалы гэта не так істотна, як штосьці матэрыяльнае, штосьці эканамічнае, можа быць, і гэтак далей. Але мы бачым, як цяпер узурпатары ўлады ў Беларусі змагаюцца найперш з сімваламі. Зачынілі краму «Сімвальбай», топчуць сабе чырвона-белы сцяг. І як людзі ў змаганні за праўду бяруцца менавіта за сімвалы, як сімвалы падсілкоўваюць людзей, так, як людзі набіраюцца сілы ў гэтым. І менавіта вось 90-годзе Караткевіча таксама робіцца штуршком шмат для каго, каб перачытаць, пераглядзець. І гэта вельмі істотная фігура, вось пра якую заўсёды
якую про якую цяпер шмат мы ўсе гаворым, і вось мы таксама вось жывём далекавата ад Беларусі, у нас тут няма такой сталай доўгай нейкай грунтоўнай дыяспары, але наша бразільская дыяспара, беларуская дыяспара ў Бразіліі аб'ядналася якраз вось сёлета пасля жнівеньскіх падзеяў збольшага. І высветлілася, што ў нас тут жывуць просто цудоўныя людзі, з якімі можна рабіць неверагодныя нейкія справы, культурніцкія праекты, і мы выкладаем беларускую мову бразільцам і праводзім культурныя вечарыны, і ўсё гэта неяк так адбываецца, што мы не паспеваем ўсё гэта рабіць. І вось літаральна учора я распавядала вучням, якія вывучаюць беларускую, бразільцы, якія вывучаюць беларускую мову, мы чыталі цытаты Караткевіча і чыталі, перакладалі, разумелі, разбіралі, асацыявалі з цяперашнімі падзеямі. Ўсё гэта неверагодна актуальна, як ужо сёння было сказана шмат разоў таксама, што ўсё гэта вельмі, як быццам бы ён пісаў, вось, як быццам бы ён ведаў і пра будучыню і пісаў пра нас, але мне здаецца, што сапраўды ён, ну, ішоў за, ён казаў шчыра пра тое, што рабі нечаканы, рабі як не бывае, і ён якраз сам па сабе прыклад таго, што людзі робяць гісторыю, не нейкія там плыні, а асобы, і гэта адзін з тых людзей, які паказаў беларусам асобу беларускай гісторыі ў літаратурных творах і ўласнай асобай. І гэта вельмі, вельмі істотна пра гэта памятаць, што ўсё залежыць ад нас саміх, так, што мы самі, нават калі мы адны, нават калі здаецца, што ў нас няма нейкай падтрымкі суполкі, насамрэч гэтая падтрымка ёсць, яна і ў продках, і ў сувязі з радзімай, і ў сувязі з іншымі суполкамі па ўсім свеце. Таму я вось яшчэ раз хачу падзякаваць асабіста за запрашэнне да далучэння да такіх мерапрыемстваў, якія ладзяць беларусы Канады, таму што гэта вельмі істотна для нас, як для такой нашмат меншай суполкі, таксама мець магчымасць далучыцца і адчуць сябе часткай, значыцца, беларусаў Амерыкі і Амерыкаў і беларусаў свету. І так, я буду сканчваць і перадам слова Патэрсону, таму што ён умее... Так, ён умее лепей казаць пра гэтыя рэчы і падрыхтаваў трохі прамову пра Караткевіча менавіта, так? Так. Ну, ты просто лепш размаўляеш, таму я думаў лепш зараней падрыхтаваць нешта. Просто калі Воля мне прапанавала паўдзельнічаць на гэтай прэзентацыі пра нашага Караткевіча, я думаў, што я магу дадаць, бо я яго не чытаў у школе, я не вырас у Беларусі, я не беларус, я адносна недавно вывучыў гэтую мову. І я вось думаў, што я магу казаць, так, вы нашмат лепей яго ведаеце, чым я. Але я згадаў цытату Анатолія Бутэвіча, што прозвішча Уладзіміра Караткевіча з'яўляецца не толькі сведчаннем сапраўднай якаснай літаратуры, але і апазнавальнай прыкметай нашай Беларусі. Таму я думаю, што гэта наш Караткевіч, гэта вельмі цесна звязаная з канструкцыяй нацыянальнага дыскурсу Беларусі. То бок, Беларусь Караткевіча – гэта наша Беларусь, якая размаўляе на беларускай, і шануе сваё мінулае. Гэта Беларусь, якая была, ёсць і будзе. Першы раз, што я чытаў Караткевіча, дарэчы, я слухаў, насамрэч, гэта кніга «Старагавольцы» Ладзя Роспачы некалькі гадоў таму. І калі б тады мяне спыталі, з якой ён эпохі, я б напэўна сказаў, што з часоў ВКЛ, ці з самага Полацкага княства. І гэта нават не праз стыль гурта «Старагавольцы», а праз тое, што так гісторыя мяне ўразіла, як нешта старажытная, нейкая класіка, эпічная класіка, сапраўдная. А потым, калі я бачу запіс выступа, вось менавіта гэты, які вы паказалі, з канца 70-х у колерах, і ў мяне быў некі дысананс. Я думаў, як гэта класік жывы, ці гістарычна нядаўна жыў увогуле, як гэта магчыма. Бо ў Бразіліі
звичайно, лічиться класіка, гэта аўтары 17-го да 19-го стагоддзяў. У крайнім выпадку наша знакамітая Машэр Джасі ці Ліма Багету, якія памёрлі ў пачатку 20-го стагоддзя. То бок, дзвежы 20-го стагоддзя для нас, як Карлос Друмон, я не ведаю, напэўна, вы не чулі, але яны вельмі знакамітыя ў Бразіліі. Цесіля Мейрэліс, Жоржа Амаду. І я пра Паулу Куэльо нават маўчу, я ўвогуле маўчу. Занадта сучасна ў нас лічыцца, каб быць, каб лічыліся класікамі. Але вось я тады падумаў, ну, лагічна ж, Беларусь стала незалежнай адносна нядаўна, гэта ў канцы 90-х, а Бразілія недзе 170 гадоў раней. Таму ўсё лагічна. Але што тады казаць пра Купалу, пра Коласа, пра цётку? Некаторыя беларусы любяць казаць, што беларуская мова памёрла разам з інтэлігенцыяй 30-х гадоў, быццам яны проста памёрлі, так? А потым ніхто ўжо не стаў размаўляць ды пісаць на мове. А тут Геніюш Караткевіч, Барадулін, Быкаў, Брыль, дарэчы, без якога, без Брыля, дарэчы, наша прэзентацыя наўрад ці назвалася б наш Караткевіч, бо ён напісаў эсэ пра гэта, наш Караткевіч. Ды шматлікія геніальныя пісьменнікі ды пісьменніцы, якія паказваюць, што жыве беларуская мова, літаратура і нацыя. А калі шукаць яшчэ далей, Вінцэнт Унін, Марцінкевіч, Рушулей Радзівіл, Адам Міцкевіч, Сімён Полацкі, Рахнеда, Францыс Карына, уся гэта лінія, якую дагэтуль намагаюцца разбіць, спыніць, стрымаць, гэта ваша спадчына, што трэба захаваць ды працягваць. І гэта Караткевіч вельмі добра разумеў, як ён сам казаў. Для нас жа, беларусаў, гісторыя у многім незведная. Мы пакуль што мала ведаем аб жыцці, звычаях, побыце нашых продкаў. І кожны, хто ведае, хто можа ведаць, павінен збіраць гэтыя падрабязнасці і перадаць іх іншым. Яшчэ ўчора мы з Воляй глядзелі фільм з белсатаўскай серыі «Лабірінты» пра Караткевіча. І мяне вельмі ўразіла тое, што людзі праз яго, праз аўтара пераходзяць на беларускую. І адпаведна на беларускі светапогляд. Без першай няма другога. І аўтар вельмі добра гэта ведаў. Як трагічна паказвае вынік расійскамоўнай экранізацыі ягонай аповесці «Дзікае паляванне караля Астаха». У маім даследаванні пра фільм «Жыве Беларусь» і пераклад яго розных моў, у тым ліку і літувійскую, я бачу, што між вамі і суседнімі народамі ёсць шмат агульнага, але шмат з гэтага прысвоілі тыя ж народы, як, напрыклад, Русь, кіеўская, руская мова, расійская, вялікае княста літувійскае, там, дзе Вільня зараз. Нават Крыўя, прынамсі, для латышоў, калі спытаць, гэта яны скажуць, што гэта Расія. Так што адзінае, што вас сапраўды адрознівае ад іншых народаў свету, гэта беларуская мова. І таму і Караткевіч было так істотна, каб на ёй размаўлялі ў фільме, але не толькі ў фільме, а ў жыцці, ў побыце. І гэта не значыць ні з кім не размаўляць, так? На розных мовах, на іншых мовах. Бо як Караткевіч сам пісаў, у зямлі пад белымі крыламі. Беларусам прыродна уласцівая павага да іншых народаў і памяркоўнасць да таго, хто думае іначай. Часам трохі занадта, я б дадаў. Але гэта паказвае, якія вы можаце і як паказваеце мірнымі пратэстамі, не толькі Беларусі, а па ўсім свеце, што вы ўмееце супрацоўнічаць на ўсіх мовах дзеля вашай справы. Такім чынам, наш Караткевіч для мяне гэта наша Беларусь, пра якую мы марым і будуем у нашых сэрцах, у нашых жыццях, калі мы размаўляем і чытаем па-беларуску і дбаем пра беларускую спадчыну ды працягваем яе. Дзякуй. Жыве Беларусь толькі. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вялікі, што вы далучыліся да нас. Вельмі рады, што беларуская моладзь выбірае Караткевіча, чытае Караткевіча, разумее Караткевіча. Вельмі рады, што Караткевіча чытаюць і ў Беларусі, і ў Канадзе, і ў Гішпаніі, і ў Бразіліі.
Тому я думаю, что беларуская мова, беларуская нация еще только-только починає, протягивая свой росквіт, и мы будем счастливой и сапраўднай нацией у будущем. А теперь я хотел бы звернуть увагу несколько хвилин, как рассказать еще одну историю, якая связана с датой 26 листопада. Отшукать сувязь подея, тем более лёсов у бясконцей последовательности часу, потребуя пильной уваги и жадания. Але часто супадение у датах примушая задуматься и поравнать видовочные факты. Одних из таких супадений у часе является день 26 листопада, які, здаецца, выпадкова и непадкова злучил лёсы двух выдатных беларускіх поэтов Владимира Караткевича и Адама Мицкевича. Владимир Караткевич народился 26 листопада 1930 года в городе Ворша. В этот день, 26 листопада 1855 года, в Константинополе помер Адам Мицкевич. Розница 75 год. У свои 25 годов Караткевич, ведаючи про особистость даты 26 листопада и отчуваючи вызначенную лёсом совесть, пише верш «Слово Мицкевичу». Кажуч, что у ночь на 26 листопада ты з'являешься на землю, якая тебе народила, и ходишь по ёй, заглядываючи у кожную хату, у кожную адрыну, на дно кожного глубокого озера, нечутные кроки твои, а в очи с пяшчотностью глядять на эту простую и милую землю. Руки твои докранаются до коры древом монументу, голубят кожный лист на прирэчной калине, а уши чуйно прослуховываются до новых спевов, что гучать на берегах чистых, як сердце твое, белорусских рек. Необсяжная земля наша, але паўсюль, где почуешь ты куганье совы над окном хаты, ты неприкметный заходишь у хату и глядишь у очи новому человеку, які народился у той день, коли ты помер. Абодва поэта мают шляхетское походжання. Батька Мицкевича походил шляхетного роду Рымвідаў Мицкевичу. Заснавальником этого рода был литовский боярин Рымвід. Герб роду Мицкевичу – поры, тиружа. Караткевич по матчиной линии, нащадок шляхетского роду Гриневичу, герб роду – приятель. Прадзерт Караткевича Тамаш Гриневич – удельник повстання Калиновского, чему Владимир Караткевич вельми гонорился. Калі поравновать творчесть двух выдатных поэтов, магчыма знайсці шмат агульнага – романтизм, историчность, мистика, боль за стан белорусской мовы и за лёс батьковщины. Але сёння б хотелось спыниться и поравнать поэтичные циклы Таурида Владимира Караткевича и крымские сонеты Адама Мицкевича. С червеня по липень 1825 года Адам Мицкевич подорожничал по Крыме. У выніку от своих уражений з'явился поэтичный цикл с 18 сонетов, який был надрукованный в 1826 году в Москве. Эпиграфом до книги Адам Мицкевич обрал слово немецкого поэта Гёте: «Кто хочет зразуметь поэта, той повинен отправиться в его краину». У вершах поэт захопляется прыгажостью крымских гор, величу Чорного мора, але у той самый час отчувается туга по родиме, по родным людям, с якими поэт разлучены, бо у 1824 годе высланы у Россию с Литвы за удел у тайным антиурадовым политичным объединении. Вось некалькі радков с сонета
Акерманские степы в перекладе Владимира Жилки. Спынилися, плыве крыш журавов у тиши, а их и сокола не зледеть быстрый зрок. Чутно, коли мотыль стяблинки трав колыша, як слизкий в уш паузе и крыется узрок. Таю спокой, что как покликав, то в Литве почув бы я. Дарма, никто не позове. Подчас працы над мастацким фильмом «Христос приземлился у Городни» у 1967 годе Владимир Короткевич несколько разов пролетал в Крым. Как и Адам Мицкевич, он был уражен мясцовой прыгажостью, мора, гор, дивными краявидами природы, асалодой, теплыни поўдня. Под уплывом пережитого и побаченого поэт написал цикл вершев Таврида, який увайшов у книгу «Моя Илиада», якая была надрукована у Менску в 1969 годе. Поэты, связанные волей лёсу, сустракаются у часе, створают шматгранный вершаванный диалог, а керманские степы, Бахчисарай ночью, пилигримы, дорога над прорвой у Чуфут-Кале, а юдах – это Адам Мицкевич. Гурзуф у ночи, над Аюдагом, над Медведь-горою, Тауры, Маузолей, Джанике-Хану, верши Владимира Короткевича. Адам Мальдис у книги «Житё и знесение» Владимира Короткевича описывает такий выпадок. На здымках фильма «Христос приземлился у Городни» Короткевич сгубил частку вершев с крымского цикла. Суцельная трагедия, бурчая гуляючи с котянем, якой неведомо отколь тени с космоса прибилася. Уявите себе, что Мицкевич сгубил крымские сонеты. Таешь непоправная страта. Вядома, Короткевич закоплялся крымскими сонетами Адама Мицкевича. И, назираючи за краявидами Крыма, его поэтичными образами, ветрази на голых мачтах задрамали на кшплат хоругву, что закончили змагання. Владимир Короткевич, отчувая свою совесть с Адамом Мицкевичем, назирая крымские обшары гор Чатырдага и пише верш Чатырдаг. «Пан вечности, ты пошкадуй молю, и мгненье теплое, мою землю, слезу любови на твоей щаце, крывинку лепшую твоей руце». Верш с такой назвой «Чатырдаг» есть у Адама Мицкевича. Для тех, кто опынулся за межами батьковщины, зрозумело поэтичное адлюстрование в образах Беларуси, в образах Крыма. Короткевич пише верш «Древо на Чатырдах» и присвячає его Василю Быкову. «Опаленное перунами стоить, у цветенье верить, одно супрать стюша обвалов, смерть ховаючи у сердца, житё у короня меж скалу». Мицкевича хвалює лёс его батьковщины, Литвы. Короткевича хвалює лёс его родимы, Беларуси. Бо ведая историю тавров, народа, який жив у гэтых мясцінах на початку эры, а потом зник, Короткевич пише: «Я стою и уявляю, что я не изгой, не поэт с белорусских узорков синих, а апошний тавр народа своего. О, якая ганебность у гэтых здагадка! О, які отрутны беспамятства дым! Крый нас, Боже, коли и на нас нащадки поглядять, як мы на тавра глядим». Поэтичный свет побудованы на здогадках и допущениях. Сегодня
Читаючи Адама Мицкевича, лягче зрозуміти творчість Владимира Короткевича. І наоборот, поэзия Короткевича вертає нас до твору Мицкевича. Она читачам больш зрозумілий і шматгранний. Бачиться країна Білорусь. Ніби хвалюючая мора, об яким так рупливо писали обидва поэта. І хочеться вірити, що день 26 листопада невипадковий назавсёды злучив лёсы двух беларускіх поэтов. Дав махчыма жыццю стварыць цяпер уже бачную і непаўторную нітку творчага шляху, пачатую Адамам Мицкевичам і працягнутую Владимиром Короткевичем і тымі, хто прыйдзе з будучыні на гэты шлях, так, як казаў у сваіх радках слова Мицкевичу Владимир Короткевич. Звоніць і звоніць вербовыя струны, і цвёрдыя крокі твае заўсёды гучаць разам з нашымі, і наперадзе, і лёгка нам ісці, адчуваць цябе поруч, туды-туды, дзе сонца ўсходзіць. А цяпер да нас далучаецца Міхась Рык і Уладзя Шамецька, якія падрыхтавалі песню на верш Владимира Короткевича з цыкла «Таўрыда» «Мора, гранітныя скалы». Добрый вечер! Мы вельми счастливы принять удел у сегодняшней святочной импрызе и веншуем усих с белорусским святом, Днем народинам Владимира Короткевича. Я лечу, что нам пошанцевало, нам усим, потому что нам довелось стать участниками, назиральниками и светками життя и творчества Владимира Короткевича. И тих умов, про яких эта творчесть нараджалась и отбывалась. Это великий довер и гонор подрихтовать и выконывать для вас песню Змитера Войтюшкевича на слово Владимира Короткевича. Гранітныя хвалі, ад ветру чырвоныя людзі, і ты, што мяне кахала, і болей кахаць не будзеш. Даўнія вежы суровыя, з сухім палыном і узлётам, сатканыя з нашай любові, са скалаў тугі і журбой. Якая безглуздая сила, яким окрывавленным раннем грані у іх разбурыла разом з нашим каханнем. А я застаюся, як з Богом, навеки, навеки закуты у твоє пяшчотные ноги, гнездо моє месу покуту. Вспоминаю, як кляты, скалы колеру перца, вусна у твоих гранаты, сердце биться под сердцем, на скуры кропля у корали, от солнца медные груди, какала меня ты,
кахала. Не будешь, не будешь, не Дякую, великий. Наша вечерина подходит к концу, и за тут у нас остается 15 хвилин до конца трансляции. Я еще передам слово тем, кто долучится на свободный микрофон, але перед этим я хочу подяковать нашей техничной команде Олесю Королькевичу, Сергею Мозговому, Ине Королькевич. Подяковать всем удельникам сегодняшней вечерины. Я вот бачу, хтось там написал в комментариях, что Владимиру Короткевичу наша вечерина сподобалась. Я думаю, что так. Я хочу сказать до новых встреч и дякую всем. Треба гонориться, что у нас есть Короткевич. Можно еще казать вельми шмат слов, але будем читать, перечитывать, будем верить, что Короткевич с нами. А теперь открытого микрофона, и наша вечерина протягивается. Я хотел прочесть легенду, с якою вядомым, мабуть, многим, с Колосьев по серпом твоим. Короткевич писал, что это старожитная легенда, мабуть, с 30-х годов 19-го столетия. Бог делил международными земли. Одним тое, другим тое. Пришли белорусы. Вельми ж пану Богу сподобалися. И он и начал нас наделять. Реки вам даю полные, пущи неомеренные, озеры неоличенные. Спеки у вас николи не будет, але и холоду поготов. Зажертвися на богатой земли не дам, каб были увишные, кемливые, працавитые. Але и голоду у вас николи не будет. Наадворот, у голод шмат богатейшие люди будут давать приходить. Не уродить хлеб, так уродить бульба. А еще зверы и дичины упущешь чародами. Рыбу у реках косяками, пшолы у борцях миллионами, а травы як, чай, не будет голода. Жанчина у вас будет пригожая, дети дужие, сады богатые, грибов да ягод завалися. Люди вы будете талентовитые, на музыку, песни, верши, здатные, на дурецтво так само. И будете вы жить да жить, ну як... Тут я вам Миколу в бок штурхая. Пане Боже, да вы подумайте, это ж вы им рай отдадете. Это ж вы, Боже ж мой, да яны ж при ихней языкатости туды с соправдного рая усіх перевабять. Яны ж языком ментять, дай Бог нам с вами. Бог подумал, крикнул, але назад отбирать не будешь. Сапраўды есть уже она, земля. Лани бегусь, лес ворушится. Рыба чауны из воды вытиская, древы до солнца. Добро кажа, земля будзе рай. А каб не занадто вы перед моим раем гонорилися, так я вам найгоршая во всем свете начальство. Я оно вам того раю трохи сбавить, да и пихи трохи-трохи вам соб'є. Это вам для равноуваги. Вось оно я. И дозволю себе нагадать еще одно таємниче супадзенне. Владимир Семенович Короткевич помер 25 липеня. Так само, как и інший Владимир Семенович. Вось. Живи, Беларусь! Живи вечно. Я думаю, что мы будем заканчивать нашу трансляцию.